Вітаю, чат, вітаю усіх. Зараз яшчэ пераправяраем гук. Ці ўсё ў парадку у нас? Падаецца ўсё. Так, гук ідзе. Вітаю. Ёсць. Са спазненнем сёння. Мне нешта тэхнічныя шакаладкі былі. Угу. Добра, я вельмі хацеў яшчэ вадзічкі ўзяць і тады пачнем, добра? Не праспаў. Ну як, я позна падымаюся перад стрымом, а ў панядзелак яшчэ ў мяне тут перастаноўка пачынаецца, таму што спецыяльна для стрыма на PlayStation у мяне трошкі па-іншаму сетап выглядае. І я нешта, у мяне яшчэ і геймпады не падключаліся, ну, карацей, нейкая лухта была. Там ёсць тэхнічныя непаладкі, пра якія я ведаю, што яны ёсць, што, ну, абсалютна абсурдныя, напрыклад. У мяне чамусьці, калі я пачынаю, канкрэтна для стрымоў, так, мая калонка для тэлевізара, яна дэтэктуецца як PlayStation 5. І геймпады нармальна не працуюць, напрыклад. Ну, тыпу, я на кнопку PlayStation націскаеш, і ён начыняе мне маю калонку. Замест таго, каб заставацца ў PlayStation. Вось такія абсурдныя рэчы. Плюс геймпад вырашыў абнавіцца, плюс яшчэ трошкі, ну і вось у выніку яно трошкі падзацягнулася, на кожную штуку уходзіць некалькі хвілін, каб разабрацца, чаму, і у выніку трошкі падзатрымаліся. Давайте зараз я возьму яшчэ сабе трошкі вады і мы пачынаем. Зараз пачнём. Так, усё. Я тут. Усё, можам пачынаць. Што сёння робім? Што ў нас як увогуле, якія планы? Гэта самае. Мы ва ўсходняй Аўстраліі зараз. Мы пакрыху паляпшаем увогуле інфраструктуру, бо Аўстралія, па сутнасці, мы ў заходняй Аўстраліі шмат чаго нарабілі, а на ўсходнюю мы збольшага так-то і забілі. Абсалютна нічога не рабілі з ёй. У выніку мы наганяем тое, што было прапушчана. Гэта можна было б рабіць у працэсе, але я рухаўся па сюжэце. І зараз у нас ёсць вялікая колькасць як бы дарог і кавалкаў увогуле шляху нашага, якая ніяк ніяк не адбудавана. Абсалютна. Вось я зараз літаральна каля кавалка будаўніцтва дарогі, які мы яшчэ нам патрэбна на яго сплавы, я так бачу. Так? Не, гэта не сплавы, гэта металы просто нам патрэбны. Планы які? Нам будзе наступная дастава. Мы ведаем, што яна будзе з самага краю заходняй Аўстраліі на самы ўсход Аўстраліі. У выніку гэта будзе, па сутнасці, дастава, якая не вельмі складаная, якая, па сутнасці, можна зрабіць і зараз, нам нішто не забараняе. Але калі мы пабудуем інфраструктуру, гэта будзе паездка літаральна на 5 хвілін. І я жадаю гэту інфраструктуру пабудаваць, бо потым мы ёй будзем карыстацца актыўна. То бок, кожны час праведзены для... Ну, кожны час, у сэнсе, увесь час, які мы выкарыстаем на паляпшэнне інфраструктуры, ён у гульне адбіваецца. Гэта як і ў першай частцы, ты адчуваеш свае намаганні, яны не ідуць нікуды. Яны потым, гэта тое, што ты будзеш кожнадзённа, кожны раз карыстацца, тое, што ты будзеш удзячны, што яно ёсць, і гэта прыемна атрымліваць як бы рэзультаты сваёй жа працы. І вось гэта мы і атрымаем, дарэчы. Вось. Так, заходзіць Hades 2, падаецца, я люблю Supergiant. Hades 2 файная. Я пагуляў некалькі гадзін, вярнуўся ў яе ў суботу і скажу... Файна, што яна выйшла, але мне падаецца, я зараз толькі гляджу контент, які яны яшчэ зрабілі там, можа, год назад. То бок яна
Не тое, каб я шмат з новага пабачыў, але я бачыў перасоўванні, яны трошкі перабалансавалі некаторыя рэчы, і тое, што мяне трошкі напружвала. Это было цікава як ідэя, але яно проста бессэнсоўна, напрыклад, розныя інструменты для таго, каб збіраць розныя рэсурсы. Яны прыбралі іх, ну, інструменты як бы засталіся, вы іх збіраеце, парабчаеце, але вы не абіраеце зараз іх, што з сабой бяроце на забег, яны проста з вамі ўсе. Дзякуем вялікі, што яны гэта прыбралі, таму што шчыра я толькі з-за гэтага занадта шмат мікраменеджмента ў лагеры было, а я хацеў як мага хутчэй забег нават пачынаць. Вось. Вітаю, яскай гаспадар. Трэба адкульсьці металу ўзяць. У мяне ж у машыне метала няма, правильно? Я не памятаю, што ў мяне ўвогуле адбываецца тут. Ты атрымалася не гуляла ў раннім доступе. У прынцыпе, правільнае рашэнне гэта для такіх як я, хто ўтрымацца нахрен не можа. І так, у нас нейка лухта ўвогуле у нас загружана, у нас хімікатаў вельмі шмат, а хімікаты нам увогуле не патрэбныя. Трэба знайсці, дзе паблізу ёсць шмат метала. А я запусціў гэты руднік, так? Гэты руднік робіць кераміку, а гэта руднік робіць метал. Ну вось, атрымліваецца, мы можам шмат металу атрымаць адсюль, нам патрэбна 1200 хіральных крышталікаў. І ўся праблема вырашаецца. Так, тут металы ўжо ўсе выкарыстаны, тут металы ўсе выкарыстаныя, тут металы таксама ўсе ёсць, тут таксама ёсць. Гэта ў нас таксама кавалак будаўніцтва дарогі. Так, это ён жа. Па сутнасці мы можам зараз прыехаць, куды-небудзь трэба выгрузіць гэтыя хімікаты, куды-небудзь, дзе яны памесцяцца. А хутчэй за ўсё яны тут нідзе не памесцяцца, правильно? Так, іх занадта шмат. Нам прыйдзецца раскідаць іх па розных месцах, па кавалках. Мы зайдзем да вітюберкі, да нашага дата-сайентіста, і мы закінем ёй хімікатаў і проста па дарозе развязем хімікаты, якія ў нас з сабой ёсць. Гуму мы з сабой пакінем, і вось, што ў нас там яшчэ? У нас з сабой яшчэ ёсць гума, кераміка і сплавы. І яшчэ кераміка. Ну добра, так і зробім. Будзем ездзіць аддаваць хімікаты, а там будзем разбірацца. Так, развесці хімікаты, для гэтага нам патрэбна бліжэйшыя... Дзе яна? Пеко. Пеко? Ты дзе? Яна там далей. Добра. З'язджаем уніз і там разберемся. Оу, разловал мелких. Не-не-не-не. Успокойтесь, мелкие. Покаміканты. Вось, асноўная ідэя. Я займаюся тым, што проста паляпшаю інфраструктуру, каб мне было прасцей гуляць. Гэта можна не займацца. Это можна поўнасцю праігнараваць і займацца даставамі адразу і поўнасцю бегчы па сюжэце, але мне хочацца трошкі падарожнічаць, трошкі дабудаваць гэта тое, як задумвалася гуня, што вы будзеце пэўны час ваш губляць толькі на тое, каб проста паляпшаць інфраструктуры навокал і будзеце потым карыстацца як бы з тым, што самі нарабілі і тое, што нарабілі іншыя гульцы. Так. Я так разумею, што канкрэтна дастаў у нас для яе няма? Не, нешта ёсць. Добра, давайте отдадим ей. Нам зараз лайкаў яшчэ адгрузіць за... блин, сама абгарэла. Там бункер паблізу ёсць. Так. Давайте пачнём у ім, а то сам выглядае вельмі памятам. Колькі зараз гульні каштуе, то трэба браць ад іх усё на кожны цэнт. Гэта як бы не абавязкова, але я разумею, так. Не, ну гульні зараз кусаюцца, конечно. Не самае прыемнае. Так. Дзесьці бункер бачыў, хтосьці будаваў, так? Во-во-во. Давайте туды жа машыну, каб... Я не ўпэўнены, яна цэлая у нас ці не цэлая. Я хацеў ёй хімікаты згрузіць. Давайте гэта зробім. Гэты менеджмент увесь скончым. Груз даверыць нейкі можа быць.
архітэктару, мы туды не паедзем. У Мазерхуд, можа быць, заедзем, і Хартману мы заязджаць не будзем. Всё, гэта аддаем. Няхай ніхто яшчэ гэтым займецца. Далей, заказы ў яе. Я буду, хутчэй за ўсё, заязджаць, напрыклад, да Мазерхуд. Гэта мы не паедзем туды. Да архітэктара мы не паедзем. І забіраць груз для яе не будзем. Гэта не самае асноўнае, чым я жадаю зараз заняцца. Сховішча. Вось, не тое. Не тое. Менеджмент. Вось, аддаць. Патрэбна даць ёй хімікаты. Дзе яны там усе? Хімікаты. Вялікая колькасць мелкіх хімікатаў. Добра. Керамікі яшчэ даволі шмат. Можа быць, аддаць некаторыя... у яе там ужо перагруз будзе. Дробавік нам не патрэбны. МП-граната таксама можна аддаць. Абутак выжывальшчыка не патрэбна. Лесвіца, ПКК, пакет з крывёю. Давайте пакет з крывёю і лесвіцу. Это таксама мы адправім на перапрацоўку, яны нам не вельмі патрэбныя. Пачакайце, там і застаўся нейкі твін-род. Ён мне не патрэбны, у мяне... Я не буду яго выкарыстоўваць, гэта 100%. Давайте яго таксама адправім. Трошкі перадоз хімікатаў будзе. Окей. Усё астатняе у нас застаецца. Медыя. Давайте не будем нічога забіраць, мне, па сутнасці, толькі металы ў вялікай колькасці патрэбна. Але пачакайце-ка. Не спяшайцеся. Куды вы спяшайцеся, правильно? У мяне ёсць подазрэнне, што мне патрэбна яшчэ штосьці. Гэта паштовая скрыня. Дзе яно было? Я бачыў дзесьці... Вось он. Кавалак дарогі. Кераміка тут літаральна паблізу можна скінуць і хералія яшчэ. Так, і яшчэ кераміка. Можа быць, у яе керамікі ёсць? Так, забраць матэрыялы. Колькі ў яе керамікі? А не тое, каб шмат. Колькі яе ўвогуле? Ну так, у яе мінімум керамікі. Можна металы, конечно, не ўзяць, але металы я збіраюся раздрукаваць, і там будзе іх шмат просто прям. Вітаю, Potato. Хай падняўся па Hades 2, ну як бы чакана. Hades 2 файная гульня, і яно вельмі файны працяг першага Хейдеса. Пры гэтым вам не абавязкова гуляць у першы Hades, калі вы не жадаеце. Ну... Але я бы рэкамендаваў пагуляць і ў першы, калі у вас ёсць такая магчымасць. Тым больш, што калі у вас ёсць падпіска Xbox Game Pass, то ён там ёсць. У PlayStation падпісцы не ўпэўнены, мне падаецца, таксама быў. Вось, калі вы карыстаецеся падпіскамі. Калі не карыстаецеся, то, магчыма, я бы чакаў, што штосьці з гэтага будзе. Ну, не Hades 2, хутчэй за ўсё першы Hades. Хутчэй за ўсё дзе-небудзь ды на зніжцы. Так, дзе можна тут схадзіць? Можна ў прыватны пакой, у бункер? Вось. І машыну адрамантуем, і Сэму дадзім адпачыць, а то ён выглядае вельмі пабітым. І ў астатнія гульні Supergiant. Насамрэч, я бы рэкамендаваў так, але Hades, насамрэч, вельмі выдзяляецца ў Supergiant. Яны ва ўсіх сваіх гульнях, акрамя Hades, яны эксперыментавалі з гэтым самым, які пабіты Сэма, абгарэлы. Вось, зараз дакладна ў душ яго адправім. Сам ідзі ў душ. Яны ва ўсіх сваіх гульнях, яны эксперыментавалі з геймплеямі, і я скажу, цікава, але не вельмі ўдала. Вось. Той же Транзістор, гэта той таксама эксперымент, я просто зараз пункт гледжання свой. Supergiant Games, яны эксперыментавалі, яны вельмі ціснулі ва ўсіх сваіх гульнях на візуальны стыль, на музыку, на сусвет, ну, асяроддзе падрабязнае. Пры гэтым эксперыментуе з геймплейнымі механікамі.
любая гульня Supergiant Games гэта будзе не зусім звычайная гульня, у якую вы можете пагуляць. Гэта унікальныя гульні ў сваім сэнсе. Добра гэта альбо дрэнна, я бы вам рэкамендаваў самастойна прыняць рашэнне, абсалютна самастойна, таму што яны незвычайны. Гэта не тое, што вы будзе, калі вы жадаеце сустрэць тое, што вы не сустракалі, нават калі вам можа гэта не спадабацца, калі вы гатовы на такія эксперыменты, то я раю любыя гульні Supergiant Games, гэта чмурэнна у гэтым сэнсе. Ось. Некаторыя мне падабаюцца, некаторыя мне падабаюцца больш, некаторыя мне падабаюцца менш. Hades у гэтым сэнсе, яна робіць усё тое ж самае, але з геймплеем яна не эксперыментуе. Hades, яна файна зроблены рагалік, у якім усе механікі, якія ёсць, і вы дзесьці бачылі. Вы дзесьці бачылі, і яны ў такім кантэксце, ну, плюс-мінус прымяняліся. Так што, скажем так, з Hades яны проста вырашылі, вось, не будем эксперыментаваць з механікамі, будем развіваць і рабіць іх больш падрабязнымі. Рабіць іх больш цікавымі, адладжваць іх замест таго, каб выдумваць нешта новыя механікі з нуля, скажем так. Вельмі файная студыя, вельмі файная студыя. Не ўсе маленькія студыі так эксперыментуюць. В любом выпадку гэта будзе цікава. Так, вас чакаюць сюрпрызы. Great if someone could show me how it's done. Maybe I could learn through VR training? Maybe we could call it Taekwondo. Tell you what, you can be my very first student. Вітаю, Курысу. Знайшлі дзяўчынку з вушкамі, больш за тое атрымалі сабе цудоўны капелюшак. Зараз я падыйду трошки памыць твар. Ну, яго ж патрэбна памыць, а то, што мы брудныя ходзім. О, свяжо. І мы готовы. Пеко. Ось, так што Supergiant Game вам варта... Што, яго новая фраза? Яму спадабаўся наш капелюшак. Ось. Мы будзем працягваць будаваць сёння. Па сутнасці, мы адбудуем інфраструктуру, і я думаю, што мы насамрэч у папярэдні раз зрабілі большую частку гэтага. Мы прям прасунуліся, мы зрабілі самае складанае. Мы пазбавіліся ад 2 лагераў, якія блакавалі праход і дарогу скрозь яго. Мы, ну, гэта часова пазбавіліся ад іх, гэта не надоўга, так? Вось. Плюс яшчэ зараз мы зробім, зараз будзем пэкаць. Калі апранаеш гэты капелюшак, то сам пачынае проста выпадкова абсалютна бессістэмна казаць пэко. Ён не можа стрымацца, ён кажа пэко. Так. Дождь пачаўся, гэта не вельмі добра. Дзесьці тут была гэты кавалак дарогі пабудаваць. Мы ў яго закінем керамікі, якая ў нас з сабой. Де яна? Я нейтральна пабліжу быў. Ён зверху. Ён над бункерам вітюберкі. Добра, идем туды. Я бы тут надолго не затрымліваўся з-за дажджу. Не вельмі хочется зламаць машину. Вось оно. Закидываем сюды ўсё акрамя металлаў, якіх у нас няма, дарэчы. Хіральныя крышталікі і ўся кераміка, якая ёсць. Яе не хопіць, на жаль. А колькі не хопіць? Просто па сутнасці мы з керамікай амаль разабраліся. 280 керамікі яшчэ не хопіць сюды. Можа быць, ёй кераміку будзем давозіць у апошнюю чаргу ўвогуле. Зараз сканцэнтруемся. Пэко. Мы будзем сканцэнтруемся на метале поўнасцю.
Мне пачынаюць падабацца гэтыя рампы. Так, тут водой ўсё позаливала. Едем наскрозь, едем просто напрямую у гэты да рудніка. По дарозе збіраем хіралей, калі знаходзім, бо ён нам спатрэбіцца ў вялікай колькасці. Тако. Так. Рудник, по моих прикидках, прикладно вот вось у тым напрамку. Тут целое поле хіралі ёсць. Нават два там наперадзе яшчэ одно. Мінус машыны, тое, што кожны раз для гэтага прыходзіцца злазіць. Пеко. Сэм, усё ў парадку. Пеко. Ось. Так что так, Hades 2, калі вы можете, зацаніце. Я раю вам, без розніцы якая, можна на першую, можна на другую частку, паглядзіце, зрабіць сваё меркаванне, але я вам скажу, гэта не самая звычайная гульня Supergiant, нягледзячы на тое, што яны адступіліся ад свайго крэда, абсалютнай вытанчанай навізны такой. Прапрацаванай з вельмі прыгожым візуальным стылем, агучкай, усім, карацей, вось прям адданьце максімум на якасць, візуальную, аўдыяльную, звычайна, просто касмічная. Усе гульні ў іх гучаць просто па-боскі, вы можете просто саундтрэк любой гульні адкрыць, гэта нешта. Это просто цуд. Вам не абавязкова саму гульню гуляць для гэтага. Ось. Але мне падабаецца больш за ўсё Hades. Але больш за тое, што механікі вельмі зацягваюць, вельмі прыемна гуляць у гэты рогалік. Адзін з найлепшых, на мой погляд, рогалікаў, калі не самы лепшы. Адзін з самых лепшых рогалікаў, калі не найлепшы, можа. У нас машина з'ехала з дажджу, з вады ўсёй гэтай, і зараз па пустыні едзе не вельмі кайфова. Яна праслізгвае на пяску. Hades першая гульня, якая развяла мяне на сабраць усе ачыўкі ў Steam. Блін, не халеры сабе. Я просто не прайшоў, ну, я як бы праходзіў, каб вы разумелі, да таго, як яна выйшла, я яе праходзіў, ну, разоў 6-7, так? Ну, прыкладна. А можа і больш. Ну, типу, гэта было... Па-першае, там адной з лакацый не было, нават двух, калі я пачынаў. Потым дадалася яшчэ адна лакацыя, і ўсё роўна яна была не поўная. Але, як бы, гісторыі з Персефонай не развівалася ніяк. То бок, яе просто не было, таму што гэта быў ранні доступ. А пасля таго, як яна выйшла, я гуляў ужо не настолькі актыўна, і, як бы, я, можа, 1-2 разы да Персефона дабіраўся. Таму, як бы, я не ведаю сюжэта, я не ведаю ачыўкі, я не рабіў, гэтага ўсяго ў мяне няма. З Hades 2 я быў больш асцярожным. Я пагуляў трохі ў раннім доступе. Я не быў упэўнены, што мне падабаецца. Зараз, ось, калі пагуляў у суботу ў гэтую, я скажу, што мне падабаецца. Мне падабаецца тое, што я бачу. Вось. Я бы гуляў, просто часу я не ведаю, як мне знайсці. Вось. Таму што хапае чаго рабіць па-за межамі гулень. Ось. Хочацца час ад часу просто пабавіць час неяк, але ў той жа момант ну, у гульнях, але апошнім часам нешта, калі каб просто ўсё адпачыць, хочацца нешта максімальна павольнае. Пакрокавае, можа быць, нешта такое, мозг адключыць, вось такое. Табе шкодна гуляць у ранні доступ? Так, але гэта просто складана ўтрымацца прям. Таму што настолькі крутыя і трэйлеры, і візуальны стыль, і арты, якія бачыш. Гэта хочацца бачыць. Мне шкодна ў сэнсе таго, што я як бы нармальна я нармальна гадзіну гульне нагульваю. Вось. Але не факт, што калі яна паўнавартасна выйдзе, вось, напрыклад, калі б я дачакаўся поўнасцю выхада гульні і зараз бы пачаў гуляць, не факт, што я бы нагуляў столькі гадзін. Не факт. Колькі ў мяне зараз нагулена.
Таму што, напрыклад, зараз у мяне часу неяку, каб вы разумелі, нешта проста пайшла размова, можа быць, перасекчыся. Ага, тут яшчэ металы засталіся старыя. Ага, круто, у нас ёсць яшчэ металы. А колькі іх? Гэта не мае, гэта нехта пакінуў. Добра, дзякую, я вялікі удзячны гэтаму чалавеку. Давайте паглядзім, колькі ў машыне у нас. У нас у машыне зараз 1200 металаў. Гэта мала. Нам спатрэбіцца значна больш. Кайласк, руднік. Мне патрэбна... Ох, хералі у нас будзе не хапаць пасля гэтага ўсяго будаўніцтва. Будем поляваць на хералій. Реально, за кожным кавалкам хералія зараз па дарозе. Да гэтага я мог сабе дазволіць трошкі яго ігнараваць, зараз не магу. Трэба ўсё. Можа быць, нават тут не хопіць, каб, ну, не атрымаецца пагрузіць увесь метал. Так. Мы... металы гэтыя загрузім у машыну і будзем па крыху. І проста рэальна, мне падаецца, машына будзе проста перагружаная на не ўмесціць увесь метал. Але нам у ідэале забраць у яго ўвесь. О, памесціцца! Вау! Гэта нечакана. У папярэдні раз я ледзь увёз частку. Але мне падаецца, мне груза было шмат. Чакайце-ка. Як звычайна нешта кота носіць на фоне, я не разумею, што там адбываецца. Ось. І наконт вольнага часу атрымліваецца так, што апошнія пару выходных нешта занятыя, так? І я там ледзь штосьці прасоўвалася ў мяне па ўсяму. І ў выніку проста пашчасціла пабачыцца з чалавекам, якога я даўно не бачыў гэтыя выходныя. Вельмі даўно не бачыў чалавека, вельмі сумаваў. Вось. І атрымліваецца, типу, ну, паспыталі, типу, завітаць яшчэ. Ну, типу, патусіць трошкі больш. І я такі, о, цудоўна, вельмі сумаваў. Карацей, наступны раз праз 3 тыдні, карацей, у нас будзе сустрэча, таму што у мяне ўсё ў раскладзе. Нахрен проста часу не будзе. О, мы проехали хералей. Пустите меня. Давайте паспытаем хералей у Хікса. Я не думаю, што ён такі чалавек, які... Не, ён падзеліцца усім чым заўгодна, але кожны раз, калі ён чымсьці дзеліцца, я бы хутчэй падумаў, а не падманывае ли ён нас? А чаго, ведаеце, я толькі зараз зразумеў, а чаму я не карыстаюся там музычкай, а? Чаго мы без музычкі-то сядзім? О, сюды якраз такі кераміка патрэбна. Блін, я думаю, я тут прадзявуся яшчэ. Я думаю, я за заезд 1-2 пабудую большасць усяго. Давайте музычку. О, я не гіс, і давайте іншую песню. О, вось гэта кайфовая. Мне спатрэбіцца гэты кераміка. Я буду вельмі напружваючы трохі геймплей, калі ты праязджаеш метраў 100 і такі хералій. Яшчэ хералій. Ладно, тут справа ёсць, але я ўжо яго падбіраць не буду, ён маленькі. Вось. Нам проста ўвесь хералій спатрэбіцца, насамрэч. О, ось гэта плюс-мінус яшчэ вырас. Тако.
Так, сюди у нас реально у нас недахоп яшчэ керамікі, але яго ён не такі вялікі прям недахоп. Мой план такі, што кераміка ў нас здабываецца ў рудніку, які там далей на поўдзень каля архітэктара, карацей, так. Я думаю, што ў прынцыпе я неблага дам рады, калі пабудую просто дарогу, прыкладна вось у гэты раён, і сам, ну, дабудую яе ўжо просто кераміку, карацей, буду весці просто па дарозе ўжо пабудаванай. Потым будзе лепей. Ну, я думаю, што я зараз сабраў такую даволі не той, каб не выкана... ну, мэту, якую не той, каб складана выканаць, просто яе рэальна было б прасцей зрабіць пазней. Адна з такіх. Я зараз спецыяльна... Вось гэту мы... А, тут таксама керамікі не хапае. Ёп-маё. Давай, машынка. Вось. І гэту мэту проста было б прасцей выканаць пазней, але я не жадаю, я жадаю зараз вырашыць гэта і потым не варта... О, кенгуру, асярожна. Я падумаў, гэта хералей. Так. Давайте груз уже заберем. Не так далёка. І бункер... Калі бункер... Так, калі бункер вось там перад намі, то па сутнасці мы можам аб'ехаць справа і дзесьці справа якраз такі гэта будзе кавалак дарогі, які мы збіраемся будаваць. Мы, дарэчы, едзем і тут ўсё яшчэ дождж працягваецца, так што гэта ад нас нікуды не падзенецца зноў тут катацца под дажджом. Я реально скажу, у параўнанні з першай часткай, мне падаецца, тут біцця амаль няма. У першай частцы не той, каб шмат іх было асабіста. Тым больш, што калі ты ўжо вывучваў, дзе яны знаходзяцца, ты спакойна іх аб'язджаў. Гэта не такая вялікая праблема была. Але нейк іх колькасць была, мне падаецца, пабольш. Так, мне падаецца, яшчэ далей на захад трэба праехаць. Так? Так, патрэбна праехаць на захад, бо калі мы гэта зробім занадта рана, то, ну, падымемся на гару занадта рана, то мы не зможам нармальна праехаць там. Там проста нічога няма. Там літаральна просто правал. Не самае зручнае месца. Трэба ведаць, калі паднімацца. І добра было бы не праехаць, таму што там насамрэч не такі вялікі кавалак. Яго... Вось тут, мне падаецца, будзе нармальна заехаць. Ой. На Broken Sword 1 отправляется 10 тысяч. Витаю, Вячеславич. Отчепитесь. Отчепитесь. Проблема читания чату, покуль вводишь машину. Вітаю, Шенвінг. Вітаночка. Вітаю всіх. Вітаю. Мог з ким-небудь не повітатися. Вітаю всіх. На першай маленькай мапе яны даволі канцэнтравана сустракаліся. Гэта праўда, так, але там яны яшчэ ўсе сюжэтныя і яны нікуды не знікаюць. То бок ніякай дынамікі з імі не было ў першай частцы, на першай мапе. А на другой ўжо трошкі па-іншаму. Мне бы хацелася бачыць бы дынаміку, ну прям рэгулярную дынаміку. Тут яна механіка дынамікі як бы ёсць, але ну прям вялікая колькасць, і вада разліваецца, і дажджы ідуць. Але біці я неяк не сустракаю, не ведаю чаму. Рэклама на прыролі ўключылася як пры ўваходзе на стрым, так і пры пераключэнні з відэа на толькі гук. Ага. Цікава. Але зноў жа мы зараз сядзім без рэкламнай паўзы і ну, прыролы будуць. Тут нічога не зробіш для этой прыролы. Вось. Гэты кавалак дарогі, мне падаецца, самы пакуль складаны быў, з-за таго, што да яго пад'язджаць не вельмі зручна было. Але ён ідзе зараз паверху. Што я магу з ім зрабіць? Цікава. Ён праязджае, атрымліваецца, сюды.
А дзе тады кавалак гэты? Яно тут два просто кавалкі. На гэта не хапае керамікі, на гэта не хапае керамікі і металаў. А ў машыне ў нас зараз колькі? Пеко-пеко. Так. Металаў хапае. Хімікаты ў нас адкульсьці ўзяліся. Адкуль вы ўзяліся? Я вас не падбіраў. Але машына зараз едзе і паўсюль усё хапае, таму... Металу у нас даволі шмат. Я думаю... Адзінае, што мы не зможам увесці адтуль столькі керамікі, колькі мне прапануюць. А дзе не хапае яшчэ металаў? Калі я сюды закіну 1300 метала, это, в прынцыпе, няблага будзе, а потым гэты кавалак ужо метала не патрабуе. Давайте развязем метал тады. Ага, і сюды яго не патрабуе. Ё-моё. Складана. Вось сюды было бы добра, але сюды бы кераміку яшчэ падвесці. Ай, не падабаецца. Шмат туды-сюды атрымліваецца. Давайте пад'едзем усё ж такі. Дзякуючы вось гэтаму кавалку можна зараз над усімі гэтымі скаламі просто скарот сабе атрымаць і просто праязджаць міма кожны раз. Я просто, калі б я мог, я бы пазбаўляўся ад прыролу, але адзіны спосаб, як пазбавіцца ад прыролаў, гэта запускаць рэкламу вам. Ну, то бок, ужо тым, хто сядзіць на канале. Прыролы просто мяне раздражняюць. Я не ведаю, як каму, мяне прыролы раздражняюць больш за ўсё. Ты заходзіш да стрымера, а ў яго прырол. І ты сядзіш такі... Мне хацелася зазірнуць, літаральна, я не ўпэўнены нават, што я затрымаюся надоўга, так? Але пачынаецца ўсё з рэкламы, у мяне ўжо неяк... Ну, я яшчэ не разабраўся, што ўвогуле ў чалавека это адбываецца. А ў мяне ўжо прырол. Ужо рэкламу не тыркуюць у нос. Не падабаецца. Так. Так, там нешта дата-сайнцісту. Там бункер недабудаваны. Што за халера? Бункер ж недабудаваны будзе толькі мой. Ж не будзе чый-небудзь. Ты будзеш збіраць груз для дата-сайнціста, не? Мы сёння забіраем груз? Вось, дзякую, вялікі. Можа быць, гэта, тыпу, як дапамога, якую там... Так, мне падаецца, гэта запад дапамогі просто. Ну-ка, давайте-ка. Там я зачапіўся. А дзе тут пад'ём? Неяк дзіўна просто выглядае. Тут ёсць увогуле пад'ём для адэкватаў? Яго ж няма. Ладно, актывуем тэрмінал. Адрамантаваць, так. Я ж не магу яе скончыць вось. Скончыць структуру ёсць штука. Скончыць структуру, хіральная крышталь. Гэта ўсё, што патрэбна? Ладно. Я не супраць. Дапамагу. І гэта ўсё? Там не хапае гумы. Не, пачакайце, у мяне ж у машыне ўсё гэта ёсць. Так, ладно, забіраем гума. І сплава нават былі. Давай-ка. Пеко-пеко. Сам трымайся. Колькасць пека пачынае зашкальваць. Так, гэта ўсё. Вось зараз ты мне дазваляеш іх абіраць. Ну, ё-моё. Можа, не з таго боку просто падаходзіў.
Што думаеш наконт таго, каб з самага пачатку запусціць вялікую рэкламу падчас яе самому скончваць падрыхтоўку стрыма? У прынцыпе, не такая благая ідэя. Я бы раней быў бы вельмі супраць гэтага, але і прыролы мяне не падабаюцца і я не ведаю, што мне з імі рабіць. Так, усё, бункер раздрукавалі. Ён нам не толькі патрэбны быў, але гэта быў запыт ад мясцовых дастаўшчыкаў, плюс ён выкарыстоўваў рэсурсы, якія насамрэч нам не толькі патрэбны вельмі. Іх можна было бы зараз на манарейку адправіць. Так, металы. І гэта адзінае, што мне сюды патрэбна было, так? Тут сюды крыху керамікі патрэбна. Прям крыху. Нават жорстка. Давайте, можа ўсё ж такі гэтай керамікі будзе дастаткова ў нашага дата-сайентіста. Ну, вітюберкі. Там разам мені сказаў пэку-пэку. Разумеў. Вы бачыце. Не, у яе не будзе столькі керамікі. Я не ведаю. Сюды шмат керамікі патрэбна. Откуда мне взять столько керамики? Мы можем подъехать сюды. А что мне сюда не хапае? Мне сюда не хапае как раз таки сплаваў, якія у мяне, дарэчы, ёсць. Сабой я могу дабудаваць хотя бы манарейкі трохи. І сюды завесці гуму для манарейкі і сплаваў таксама для манарейкі. Плюс зрабіць доставу для Motherhood. І адтуль забраць кераміку. У яе ёсць 988 керамікі. Давайте так і зробім. Поедем до Мазерхуда, зробім трошки круг, завязем тыя сплавы, які у нас усё з сабой ёсць, і там вырашым. Так, можна яшчэ размаўляць на агульныя тэмы падчас гэтага пачатку. Агульныя тэмы так. Ну, глядзіце. Гэта, в прынцыпе, неблагая ідэя. Я думаю, я просто вось неяк мне дрэнчыць, тыпу, я не ожидаю рэкламы, а ў выніку мне прыходзіцца запускаць рэкламу для таго, каб пазбавіцца ад рэкламы. Я яшчэ сам з сабой не пасябраваў наконт гэтай ідэі, спрабую яе адаптаваць сабе. Ось. Так што яшчэ я думаю, што паспрабуем нешта гэткае, таму што зараз асноўным людзі далучаюцца якраз такі ў пачатку стрыма, так? І па сутнасці, калі я трохвілінную рэкламу ў пачатку крутануў, то першую гадзіну стрыма ніякіх прыролаў няма. На Mountain Blade 2 Bannerlord адпраўляецца 1000. Дзякую вялікі, РВДАК, і вітаю. Мінус гэтага для самога рэлефа, на пачатку няма гледачоў, таму грошыкаў за рэкламу сыпацца не будзе. Пофіг увогуле. Шыра пофіг. Каб вы разумелі, рэклама, ну, не... Рэклама сур'ёзны прыбытак, калі ты вялікі стрымер. Гэта можа быць адзін з самых галоўных. Можа быць, не самых галоўных, хутчэй за ўсё, я б сказаў, не самых галоўныя, але важны адсотак, які вы ігнараваць проста так не будзеце. Я не такі вялікі стрымер, каб мне ўвогуле на конт гэтага хвалявацца я бы не стаў. Я думаю... Так, зараз я паспрабую экстрапаліраваць. Я думаю, што адчувальна гэта будзе пры колькасці гледачоў ад 500 і больш. Адчувальна ў сэнсе не крытычна, але ўжо мы будзем казаць пра штосьці, што ўвогуле варта ўвагі. Ось. Наконт пераклада дыска Элізіума. Давайте, я вельмі рэдка раблю апошнім часам нешта апдейты па дыска Элізіуму. Ён як бы ідзе. У нас зараз, наадварот, я бы сказаў, самы напружаны, падаецца, кавалак. Мы карацей,
Калі мы пачыналі, мы рабілі ў асноўным дыялогі, якія сярэдняга маленькага памеру. Зараз у працэсе некалькі вялікіх дыялогаў, а яны доўга займаюць час, яны прям займаюць доўга час. Адзін з іх вісіць на мне, і я яго вельмі павольна раблю, прям сам сябе не паважаю за гэта. Вось. І плюс да гэтага яшчэ самая вялікая колькасць, за ўвесь час у нас самая вялікая колькасць матэрыялу, якая зараз у пэўны момант у прагрэсе, альбо скончана як бы на базавым этапе, і людзям патрэбна пераправяраць яго. Ну, то бок на пераправерцы у нас самая, вось зараз правільнае самае сказаў. У нас зараз на праверцы, на рэдактуры, ўжо пераправерцы такой фінальнай самая вялікая колькасць дыялогаў, а працуем мы з-за таго, што дыялогі гэта асноўная частка ў Disco Elysium, і вы па сутнасці вы гуляеце ў дыялогі, вы як бы гэта асноўны ваш геймплей, і гэта тое, што мы якраз такі рэдагуем. Вось, то гэта як бы вельмі важна, каб яно ўсё спалучалася, ўсё мела сэнс. Вось. Альбо не мела сэнс там, дзе яно не павінна мець сэнс, таму што ў гульне такога хапае. Вось. На сплавы тут хопіць цудоўна, кавалак манарэйкі яшчэ будзе ў нас зараз. Аж мурэнна. Twitch забярэ 70% да тых 8 центаў. Не ведаю, як... Просто, калі пра рэкламу гаворка, то Twitch працуе ўвогуле зусім непразрыста. Адзіны спосаб, як вы можете даведацца штосьці, вы можете сказаць, колькі за гэты стрым канкрэтна вы атрымалі ў грошыках за рэкламу. І за які тып рэкламы. У сэнсе, за які тып рэкламы, гэта ад прыролаў альбо ад рэкламы, якую вы самастойна запусцілі. Вось толькі так. Вось пра Disco Elysium можна распавядаць ад пачатку. Я думаю, шмат каму цікава. Я шчыра ўпэўнены, што як працэс у нас ідзе, як бы я жадаю, каб вы ведалі, што гэта ўсё ў прагрэсе, напрыклад, актыўным, то бок яно кожны, рэгулярна штосьці змяняецца, проста працы шмат. Там прям гіганцкая колькасць працы. Вось. Для тых, хто ведае Disco Elysium, вы можете зразумець, пра што гаворка, таму што там шмат чаго рабіць. О, пека-пека музычка пайшла. Абрэвіатура польскай чыгункі, ПКП. Я так і ведаў, што яны ўсе ютуберы там. Таму яны спазняюцца, так? Ось, так што Disco Elysium як бы ідзе актыўна. Наконт агучкі, напрыклад, агучка зараз ідзе значна менш актыўна, нягледзячы на тое, што мы збіраліся пачынаць месяц нават назад. Мы ўсё яшчэ не пачалі. Так, прям актыўна. То бок яна ідзе працэс, але ідзе трошкі павольней, таму што ратуем людзей ад выгарання, бо гэта ва ўсіх гэта, скажем так, далёка не асноўны прыбытак і не асноўная рэч, якой яны займаюцца. Вось, і выніку атрымліваецца. І як бы не хочацца ціснуць на чалавека, на якім зараз усё трымаецца, на мармоле ўсё трымаецца, я вам скажу, у нас, таму што ён адказвае за ўсё абсалютна. Прям, я скажу, 50% агучкі гэта ён, у сэнсе таго, што ён робіць. Вось, астатнія толькі прыходзяць, каб ім рот адкрыць. Я не кажу, што гэта малая праца, але літаральна за ўсім ён рэжысуе ўсё. Ён прям з кожным чалавекам сядзіць, і з кожным чалавекам і навучыць, і пакажа, і патлумачыць, і прасочыць, каб добра гучала, і каб вымаўленне было правільнае беларускае. Вось, то бок нават людзей, якія не вельмі актыўна карыстаюцца беларускай мовай, нават яны ўдзельнічаюць агучцы, і ў іх атрымліваецца так, што вы не западозрыце гэтых людзей у тым, што яны не карыстаюцца беларускай мовай, шчыра. Вось, там не адрозніць абсалютна. Таму што ўсё вось пад кіраўніцтвам мармоля, і вось зараз ён трошки паднатаскавае некалькіх людзей на ключавыя ролі, якія будуць ключавымі ролямі, пры гэтым яны зусім не прафесійныя чалавекі ў агучцы, то бок па сутнасці трэніруе людзей з нуля, каб яны, але ў іх галасы вельмі падыходзячыя. Вось, і яны жадаюць. Людзі жадаюць, у іх падыходзячыя галасы, і таму пакуль не будзе дастатковы ўзровень якасці, як бы нікуды гэта ўсё не пойдзе. Там кенгуру, дарэчы, зверху на даху ляжыць. Так. Што я жадаў? Я жадаў у яе кераміку забраць у Мазурхуд. Так, і ласка, мне спатрэбіцца... Я забяру у яе ўсю кераміку, насамрэч.
Я не вельмі магу сабе дазволіць. Гэтую кераміку я адпраўлю выключна на дарогі, якія бліжэй, вось там развілка там ёсць такая, керамікі патрабуе даволі шмат. Металла у яе колькі? Металлу смешна, насамрэч. Яе нікуды не хопіць. Гума мне патрэбна ці не патрэбна? Я спадзяюся, што не. Калі што, яна ў цэнтры ўсяго, там, дзе можа спатрэбіцца гума, таму я нават не буду збіраць яе. Гэта эму? Добра, выбачаюся. Ну, мне шчыра па гэтаму. Так, дакладна. Усё, калі ён прыпаднімаецца, ўсё, зразумеў. Я падумаў, там кенгуру ляжыць. Я там ззаду нікого не раздаўлю, не? Манарейку яшчэ трошкі падбудуем, таму што у нас ёсць рэсурсы, якія нам не патрэбны зараз. Ад іх, па сутнасці, патрэбна пазбавіцца, але не ў сэнсе пазбавіцца, прям пазбавіцца, а іх выкарыстаць неяк эфектыўна. Блин, там нешта грустней контейнеры пашкодзіў. А дзе ты знаходзішся, Манарейка? Тут дзесьці павінна быць, літаральна яна туль была бачная. Это ж вежа, правильно? Это ж не Манарейка. Это трек, конечно. Але у мне капелюшек падыходзіш, так што нічога не ведаю, я буду так і ехаць. Вось яна. Вось. Яна Манарейка. Калі без кантэкста на стрым зайсці, вы дакладна у гэта самае гуляеце, у Death Stranding? Так, і гэты кавалак Манарейкі пайшоў у нас. Цудоўна. А не хопіць, так? Гэта я, па сутнасці, проста скіну сплавы і гума, якая засталася, так? Ну ладно, не блага. Гэта ўсё роўна не блага. Я ж кераміку хоць не забыўся забраць, а? Я спадзяюся, я не забыўся забраць кераміку. Я, ў прынцыпе... Ну ладно, не будзем вяртацца. І быў варыянт бы вярнуцца у Мазерхуд, каб узяць не хапаючую гуму і ўсё. Потому што сплаву там хутчэй ўсё не хопіць, правильно? Я магу? Так. Ну, як бы хапіла, але я ўжо не паеду. Так, на блокмес адпраўляецца 500, дзякую вялікае. Забраць у механіка. Я не жадаю лішніх рухаў рабіць. Я жадаю выканаць вось моя мэта, я зараз прям накіроўваюся на гэта. Гэта ў першую чаргу пабудаваць дарогу. Манарейка дадатковая, апцыянальная штука, скажем так, для мяне. Таму што дарога, яна спалучыць, наяўнасць дарогі, яна спалучыць усё. Яна спалучыць мне, у ідэале яшчэ, каб да рудніка можна было праехаць. Это было бы файна. На блокмеза адпраўляецца яшчэ 200. Нагадваю, дарэчы, наконт блокмеза. Нагадваю, што ў суботу у нас будзе калаба і будзем разам гуляць з яшчэ 4 стрымерамі ў 4. З магільшчыкам, з Міхасём Гарэзай і з Шаграэлем будзем гуляць у кампам, будзем праходзіць першы Half-Life. Ёсць мод, скажем так, нават асабістая гульня, якая балансуе Half-Life першы пад праходжанне пад некалькі чалавек, якая было цікавей. У нас насамрэч у суме 900 адправілася на блокмезу. Дзякую, вялікі рэдак. Так, добра, садзімся. Оп.
Гэта за Might and Magic 9? І ўсе будуць Горданамі. Па сутнасці мы як бы будзем не... Там можна мадэлькі сабе абіраць. Мы па сутнасці просто працаўнікі Блэкмезы. Ось. Пры гэтым некаторыя моманты рэальна прям змененыя. Памятаеце момант у першай частцы, калі ну, можа быць, і не памятаеце. Калі Гордан забірае гэты самы свой рыштунак, ну, то бок свой касцюм. І там, па сутнасці, ты падыходзіш, націскаеш кнопку, і там адкрываецца адна панелька, таму што гэта апошні касцюм. Там гэты 4 кнопкі і 4 касцюмы. І пры гэтым, па сутнасці, там да 32 чалавек. То бок тэарэтычна у вас можа быць цэлая талпа, якая пазабірае разбірае гэтыя касцюмы, яны адрэспаўняцца, і вы зноў пойдзеце. Ну, як бы. Гульня, яна перароблена пад тое, каб гуляць з вялікай колькасцю гульцоў. Прям перароблена. Але пры гэтым захоўваецца ўсе галоўныя біты, вы ну, не прапускаеце чагосьці прям гэткага. Так, у мяне зараз шмат метала. Мне патрэбна кераміка. У мяне керамікі, пачакайце, так, зараз разабрацца. Бягучы стан. Я ж не затрындзеўся і кераміку не выкарыстаў, калі яна мне была патрэбна, правильно? Метал і кераміка. Керамікі абмежавана, але кавалак дарогі я пабудую, правильно? Вось гэты кавалак дарогі нават. А, не, мне патрэбны іншы. Мне патрэбны вось гэты кавалак дарогі. У першую чаргу. І да яго мы і паедзем. Не выкарыстаць галоўнае не ў патрэбны момант. Дзякуй вялікі, што прасоўваеш гульні, якія ўнізе РВД. Гэта вырашае мне неабходнасць нешта прыдумваць, але я скажу, гэта зусім не абавязкова. Я заўсёды, калі табе шкада сваіх пунктаў, то можа не рабі. Вось. Я магу гэта вырашыць самастойна. Я ўдзячны таму, што мне менш думаць пра гэта. Але ўсё ж такі гэта, ну, як бы выключна на тваё жаданне. Разумееш? Давай, заезжай. Машинка. С ускорением давай. И она ледь, как вы бачите, она ледь едет вверх. У основном, мне падаецца з-за таго, што ў мяне колы тыя самыя мокрыя ўсе. Прям вельмі напружана падымаемся. Так. Вось там груз быў. Ніхто не жадае мае пункты на даляры мяне, таму мне не шкада. Но гэтага не прадбачыцца ніколі абсалютна. Такога проста не будзе. Я не гулял у Dying Light 2 сябрамі, 4 чалавекі, усе галоўныя героі. Было смешна катсцэны глядзець, разлічаны на аднаго гульца. Я такое вельмі не люблю. Ну, я не люблю, калі... Ладно, калі да нас ставіцца як да групы, і мы ўсе раўныя, так? А зусім іншае, калі мы ўсе тыпу галодныя героі. Для мяне гэта настолькі паглыбленне развальвае, я шчыра вам скажу. Прям я таму... Адна з гулень, у якой увогуле ў мяне гэта да абсурда было, гэта The Elder Scrolls Online, у якой я гуляў у альфа-тэсты, яшчэ ў бета-тэсты. Я жадаў паглядзець, і, ну, тыпу, мне было вельмі цікава. Але я заходжу ў гульню. У нас мільён гэтых вязняў, па тыпу стаіць 1000 вязняў, і нам супер-пупер, там не памятаю, як клічуць гэтага даэдру, які там з'яўляецца, ён тыпу чэл, якім ва ўсіх астатніх частках The Elder Scrolls столькі пужаюць, а ніколі яго не паказваюць. А тут яны з'яўляецца такі: ты вельмі асаблівы, я цябе ненавіджу, у цябе будуць карацей праблемы. І ён так цэламу людзі ў чарзе стаяць, каб паслухаць аб тым, наколькі яны унікальныя
і наколькі ён у вас усіх ён цябе вось цябе канкрэтна цябе разнясе і усе такія ну добра мы усе тут супер-пупер выжылыя самага першага моманту гульні і для мяне гэта так разваліла гульню што я потым не мог сур'ёзна ўспрымаць нічога ну я не магу сур'ёзна тады ўспрымаць гульню аніяк і яе сюжэт может быть на другое про вы усе абраныя так ты настолькі табе вы супер унікальная істота ў сусвеце што вас мільёны так это праблема ўсіх ММО але у ММО некаторых атрымліваецца як абыгрывае з гэтым гэта самае WoW напрыклад ён як бы у WoW усю гісторыю ладзяць героі WoW мы вось гэты чэмпіёны розныя з якога мы гуляем персонаж мы насамрэч ніхто ну па лору усе наши ўсё што зарабілі мы насамрэч з намі поруч знаходзяцца ключавыя персонажы для лора гульні ну для варкрафта ўвогуле і гэта яны насамрэч робяць і потым узгадваюць як напрыклад не мы перамаглі там нейкага боса а як трал напрыклад перамог гэтага боса вось і гэта яго канфлікт быў мы дапамагалі па сутнасці гэта неправда не халеры мы калі гуляем гэта ўсё у некаторых дапаўненнях зрабілі так што мы ўсё ж такі наш канкрэтна наш галоўны герой гэта ўсё зрабіў кат-сцэны з нашым галоўным героем не гледзячы на тое што там рэйту да халеры чалавек па сутнасці кожнаму паказваецца свая кат-сцэна але маецца на ўвазе што мы такі вось унікальны чэл а ўсе астатнія гульцы гэта насамрэч ну міньёны то бок мы як частка арміі нейкай фракцыі таким чынам як бы яно ты ўсё роўно абсурдная трошки сітуацыя але вы не унікальныя супер-пупер чэлы кожны для сябе але па лору як бы усе астатнія гульцы гэта просто ну NPC па сутнасці ну па лору таму ты як бы унікальны але не унікальны Вось гульня раканення вы не унікальныя вы просто чэлы які дапамагаеце вось гэтым ключавым персонажам лора штосьці зрабіць Ось. Ці хопіць яго на ненавісці на ўсіх так там просто прям настолькі выдзяляецца гэта я не ведаю можа быть яны перарабілі пачатак ужо і тым больш што зараз менш гульцоў пачынае гульню у цябе няма такога што ў цябе па залі там такая па тыпу калідор быў і па гэтаму калідору бяжыць ось реально вось сотня чалавек бяжыць забягае масавы пабег з турмы такі ведаеце просто толпа бяжыць паўнагіх чэлаў і ім супер-пупер даэдра расказвае пра тое якія яны мудакі як ён ненавідзе канкрэтна кожнага з вас і вам будзе кабзда вось зараз вось дакладна ён вас расплюшчыць вы чэрві але вы ён вас баіцца таму што у вас нешта вы нейкі супер-пупер унікальны вось такое я не ўспрыняў сур'ёзна пасля гэтага з Elder Scrolls Online увогуле Ось. Мне потым раздражніў той, што білды, які я сабраў нават самыя нескладаныя, самая простая фантазія, якую я зрабіў. Яна не працавала ў гульне на бета-тэсце ўвогуле. Я не ўпэўнены, ўсё гэта ўжо выпраўлена, але рацей я страдаў. Мне было супер складана, калі мае сябры бегалі просто наперад з білдамі, якія не павінны былі працаваць, па ідэі. Я яшчэ ў Айон кекала з гэтага. А ў Айон, не ведаю, у Айоне... Я не памятаю, дарэчы. Там, па тыпу, так, ты унікальны, але таксама, там гэта неяк не вылучаецца. Гэта не настолькі тыркаецца ў вочы. Мне падаецца, з Elder Scrolls для мяне перабіла ў любую ММОшку ў гэтым сэнсе. То бок усе яны страдаюць гэтай праблемай, але з Elder Scrolls Online можа быць гэта праблема толькі бета-тэста. Можа зараз усё па-іншаму. Я не ведаю. Я пасля бета-тэста вырашыў, што гэта я гуляць не буду. Ось такая штука. Настолькі жорстка мяне гэта так падчапіла. Можа быць, я калі-небудзь дабярусь да яе, але я настолькі зацікаўлены. Так, там пясчаная навальніца. Слухайце, а мне што туды патрэбна, правильно? У мяне метала яшчэ даволі шмат сабою. І мне патрэбна кераміка. Ну, што такое, а? Што мне рабіць з гэтым металам? Мне метала шмат яшчэ. Але ён мне патрэбны. Мне патрэбны гэтыя. А блин, а дзе машына? Вось метал і кераміка. Керамікі амаль не засталося. Керамікі 640, 600... 700 у мяне керамікі. Нават 720. А не, 600...
700, карацей, 700. Я магу нешта дабудаваць гэтым. Тут 1000 патрэбна, так? Хутчэй за ўсё ні ў кого паблізу няма столькі керамікі, правильно? У яе вугле 0 там, по-моему. Ну, 200, не хопіць. Тут 200. Ну, мы калі з кожнага па крыху, альбо мы поедем на руднік, тут увогуле 10. Нема. Дайте момент. А, гэта такі дзіўны трек, просто мне... У яго ёсць нейкія дадатковыя гукі, такое адчуванне, што у мяне ў хаце нешта адбываецца. Я нават не ведаю. Мы тэоретычна, мы зараз можам... Руднік. Ён дасць 3200. Может быть, мы реально съедем назад по дорозе просто, пакуль яна з намі. Заберем гэтую кераміку хотя бы часткова. Але яна знікне для нас. Там іншыя людзі потым яе заберуць. А я не жадаю, каб іншыя людзі яе забіралі. Мне не купіць. Мне патрэбна гэтая кераміка. Плюс яшчэ, ведаеце, што самае жорсткае? Мне можа зараз хералі на гэта не хапіць. Метал просто куды падзіць тады. Так, а як паглядзець мой ресурс? Конкретно хералія. Блин, металла реально шмат. Мне прыйдзецца, падаецца, праехаць праз раку і вось гэты кавалак дарогі ў яго металла закінуць, інакш я нічога не ўвязу. Калі гуляць за цёмных, то на першай, гэта пра Айон гаворка, то на першай лакацыі ў крышталі сядзіць чувак, які пераконвае цябе ў тваю унікальнасць і напрыканцы дае крыла. Ага. Я памятаю яго, але вельмі далёка гэта было. Так, на ПКК собрали раптоўна. Ачмареная песня. Мне трэба вызваліць месца ў свайму грузовичку. Это важно. Але ўсе ММО пасля Lineage 2 ён мне не зайшлі. Я спрабавала гуляць у Black Desert, The Elder Scrolls Online, Final Fantasy 14, але не хапала пачуцця, што каб ісці далей, то патрэбна група. Яны нейкія ўсе як сінглплеерныя, а для мяне менавіта патрэбна ў іншых гульцах была важна... Менавіта патрэба ў іншых гульцах была важная частка ММО. Дюна патрабуе іншых гульцоў, каб... Ну, калі ты праходзіш сінглплеер, у тебе ёсць сінглплеерны контент, ты яго робіш даволі доўга, але потым упіраешься. Ну, типу, для таго, каб развівацца эфектыўна, табе патрэбна гільдыя. Табе патрэбны іншыя людзі. І там, па сутнасці, гульня пабудавана вакол гільдый. Ну, і лейтгейм контенту ў Дюне якраз такі ён пабудаваны для гільдый. Я не так сказал, што яна прям ММО ў звычайным сэнсе, гэта ММО выжывач, хутчэй. Такія, з механікамі выжывання, пры гэтым яны, што мне падабаецца ў Дюне, не патрэбна. Адсутнічае самая паршывая штука, якая мне, я зразумеў, я толькі ў Дюне зразумеў, што мяне не падабаецца ў выжывачах. Гэта тое, што ты стаіш і дзяўбеш дрэва 3 хвіліны. Ну, типу, альбо там хвіліну, так? Ты просто дзяўбеш гэтае дрэва, і потым ты паляпшаеш сабе сякеру, каб дзяўбаць гэтае іншае палепшанае дрэва зноў 3 хвіліны. І ты, па сутнасці, паляпшаеш сабе рэчы, просто каб ты дзяўбаў дрэва 3 хвіліны. У Дюне ты просто бачыш ресурс, сабраў ресурс. Табе вынаходніцтва ресурса важней, чым сам яго збор. Ты хутка яго забярош. Ну, вось, так што, па сутнасці, ёсць больш дынамікі ў гэтым сэнсе. Можа, я не дацярпел да тых момантаў. У сэнсе ў Дюне? Таму што у гэтым самым хутчэй за ўсё, я не магу сказаць ні заводную з гэтых ММО, я ў іх не гуляў. Я ў Final Fantasy 14 гуляў, але Final Fantasy 14 гэта сінглплеерная гульня. Вось тое, што ты кажаш. Это, па сутнасці, сінглплеер. Кераміка... Давайте кераміку тут не пакідаць. Кераміка мне спатрэбіцца для іншага, насамрэч. Я сюды металла закінуў. Не гулял Одину. Я не могу сказаць за астатнія. Я ведаю, што па сутнасці, вось The Elder Scrolls Online, ён адчуваецца сінглплеер з іншымі гульцамі,
Final Fantasy 14 з іншымі гульцамі. Дюна таксама як бы сінглплееры з іншымі гульцамі, але калі жадаеш забрацца дастаткова далёка, гэта абавязкова патрэбны гульцы іншыя. З'язджаем адсюль. Я нешта не заўважыў, гэты масток толькі зараз з'явіўся, так? Так, мы пазбавіліся ад часткі груза гэтага. Ну, у сэнсе, у меня праблема была ў тым, што мне загружаны мой грузавічок. Я не ўвязу просто кераміку, якая там ёсць. Ой, тут шмат чаго набралася. Згубленая груза толькі шмат нават. Металлы, кераміка, кераміка, металлы. Ну, металлы мы можам аддаць каму-небудзь па дарозе. Ці ёсць нешта, куды я магу іх закінуць яшчэ? Я гэты кавалак дарогі пабудаваў. Можа быць, далей па ўзбярэжжу можам знайсці, куды мне тыркнуць. Давайте з'ездзім яшчэ наперад. Кераміку я пакінуў пры сябе. Я праеду трошкі наперад, пашукаю, дзе яшчэ будаўніцтва далей ёсць. І там металлу закіну. Угу. У Black Desert можна коні разводзіць, ну, я зразумеў. Асноўны геймплей. Дзесьці тут павінен быць дарогабудавальнік. Я думаю, што ён дзесьці на гэтым беразе ракі. Я меў рацыю, вось он перада мною літаральна. Зараз аддадзім мы металлы сюды. І тады ў нас павінна хапіць месца. Адзінае, што неблага было бы заехаць куды-небудзь, да каго-небудзь, каб мы просто пазбавіліся ад... О, мне хералі не хапае, 1300. Мне патрэбна 300 хералі адкуль-небудзь. То бок за керамікай нават ехаць сэнсу няма. Пакуль я не здабуду гэтыя 300 хералі. Складана. Что это такое? Это сховище бункера, але не человека. В смысле, не персонажа. Тут 200 хералия. Тут 0, я уже забирал его увесь. Тут 15. Еще где-нибудь по дороге. 0 уже собрал. 200. У нас обмежованная колькость хералия вельми. 600, його шмат у Хартмана. Хартмана можна було б забрати. Але ён далёка. З іншага боку тут дорога ёсць, так што я магу па дарозе і ўжо ганяць вельмі хутка. Так. Можа быць і гэты яшчэ. Чел. 200 у яго. Што я за груз пазбіраў? Я могу нават так зарыентавацца, па сутнасці. У меня есть груз для... Вот, туды далёка. Да витюберки ёсць. До пионера. И ўсё. Ладно, давайте зайдем до пионера. Я до яго не вельмі складана ехаць. Пионер гэта будзе... У яго ёсць 200 хералі, а гэта часткова выправіць мою праблему. До архітектора? 300 хералі ты в бункер поклал. Ну, гэта правда. Але уже поздно. Мы его не вернем. О, проехали. Мы зараз реально кожны кавалочек хералі, а для нас он каштоўны. До архітектора подъехать. Але ж до архітектора у мяне ж няма груза ніякага. І до архітектора ён літаральна ўжо в упор до бункера, ну, до рудніка. Я планую з рудніка забраць гэты. З рудніка я планую забраць кераміку.
Давай, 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 машинка, едь. Оп. Cargo is nearly ruined, Sam. Блін. Proceed with the utmost caution. Я амаль зруйнаваў. Я просто, верыце, яно трошки раздражняе тое, што нейкі невялічкі каменьчык і ён, тыпу, уся машына устала. Дагэтуль ты на скалу нейкую заскокваў, а потым зачапіўся за маленькі каменьчык і ўся машына стала, я зараз груз амаль разрубаў сабе. Я разумею, што я еду не там, дзе машына прызначана, я не магу тонка кіраваць як бы усім. Але просто раздражняе. Я не кажу про вось гэтыя здаравенныя камяні. Там літаральна нейкая камень, на які звычайна машына просто заедзе. А тут ён такі: не, усё раздзяўбаў. Мінус груз. Вось. Вы бачылі? Вось гэты каменьчык мяне поўнасцю амаль спыніў. Вось гэтая, якая па сутнасці просто возьмі ды заедь. Ён амаль поўнасцю спыніў усю машыну. Калі б я уехаў з большай хуткасцю, то дакладна бы зламаў. Зайдзем да піянера за Хераліем. Плюс там навальніца пясчаная праехалася. Мы можам там... Ну, зараз там знаходзіцца пясчаная навальніца. Мы можам там тэарэтычна падсабраць больш Хералія. Вось, зараз зноў. Ладно, тут было даволі рэзка. Яшчэ ладно. Я просто не жадаю ламаць груз, я ж не наўмысна, я асцярожна еду. Гульня такая: не. Ты за размаху дзяўбешся аб гэты камень. Уи. Так, піянер, вось там, той напрамак. Едем да яго. Скорость навальніцу, скорость усё. Без Хералія мы ўсё роўна нічога не пабудуем. І мне падаецца, у меня ж яшчэ засталася кераміка, правильно? Вось кераміка сюды пойдзе, яна мне дакладна тут патрэбна. Так, я... Дзе я? Кераміка 300... А, ну вось, 320, добра. Сюды кераміка ў наша ўся пойдзе. Уся сюды. І нам крыху зноў будзе не хапаць. — 330 не будзе хапаць. Добра. Гэтай керамікі ў нас няма, і ў піянера таксама не будзе, так што, падаецца, не будзе. Піянер. Піянера 210, так, яго не будзе хапаць. Побач з архітэктарам паркуешся, выходзіш, ідзеш у бок BT-зоны, дзе трава і каменныя блокі. Там паміж архітэктарам і гэтай BT-зонай ёсць тарнае возера. Звярні ўвагу на залатых хіральных істот. Толькі асцярожна, яны баязлівыя, але тоўстыя на хіралій. Ага, окей. Блін, як жа прыгожа выглядае пясчаная навальніца. І таких месцаў на карце некалькі. Добра. Добра. А где піянер? Піянер ўсё яшчэ наперадзе. Усё нормально, мы добра едем. Я разлічваў, што я пабачу хоць дзе Хералій. Падчас навальніцы, але не. Можа быць, ён пазней з'явіцца.
Машинки на капюші вушки, так это мои вушки. Это ж я там еду. Ну, на першее место, ось оно. Так. Достава яму. Я можна 3 груза буде. Може, калі можна от грузу трошки розвеземо зараз. Було б файно, каб не стільки груз, тих самих, не стільки матеріалу використовувати, було б файно возити їм різні грузи ще по дорозі. Це зекономило б нам ресурсів. Yeah, I'll get on the order check for you. You found this? You seriously found this shit? О, навіть друга зорка для його. Файно. You're crazy. Like, why you gotta work so damn hard? It's overwhelming having a buddy like you to back me up. I boosted your material. І у яго больш хіралія будзе. Цудоўна. Гэта якраз таки таго, чаго мне не хапала, і у яго будзе дастаткова керамікі, па-мойму. Это що, ручки торчаць? А, гэта... А, я зразумеў пра гэтыя рукі, вось, якія вверх торчаць. Пра іх гаворка. Well, maybe not that amazing, but useful, at least. О! У нас новый капелюшек, глядзіце. А што ён будзе, а што ён робіць? Яны ж усе не проста так, яны нешта даюць. Так, выглядае як верблюд. Так, ідэальны кампаньон для перасоўвання праз пустыню. Ён змяншае колькасць стаміны, якую мы губляем пры высокіх тэмпературах, і дазваляе пераносіць трошкі больш. І нават запасы вады ўнутры капелюшыка будуць нам трохі вяртаць вады, калі наш узровень стомленасці ўпадзе да нізкіх узроўняў. I think our connection level just went up, dude. So, I'm gonna hook you up with this camel hood. It's your best friend when humping through the desert. It's even got a special compartment for storing extra water. And high temperatures won't take as much of a toll on you. Які несапраўдны піянер. Так ён піянер у сэнсе таго, што, ну, першы праходзец. Right on board. Піянер гэта, ну, в гэтым сэнсе піянер. Am I right? Это камуністычныя піянеры былі нейкай той незразумелай. Так, у яго ёсць заказы для Мазаркут. Это трошки не по дарозе нам. Але не так далёка тут адсюль, шчыра. Давайте возьмем. Я прыму заказ. О, РПГ гульні. Добра. Падтрымка... Так, не тое. Гэта што? Хутчэй страляць. Добра. Я так разумею, просто інфармацыя па ворагах у нас будзе дадатковая. Так. І па сутнасці мне так не тое, каб штосьці патрэбна да яго, я просто прывязу. Так. О, у мяне є одна вінтоўка, якая мне не патрэбна. Давайте ее скинем. Яе скинем, яму перапрацуем. Мне, в прынцыпе, і гэта не патрэбна. Я скажу, я зараз займаюся тым, што я просто перавожу грузы, я не бачу сэнсу. У зброі, прям зброя. Ну, баявую піцу мы абавязкова пакінем з сабою, гэта важна. ПКК гэтыя два... Адзін, як мінімум, мы скінем. Няхай перапрацуюцца. Правильно? Хімікаты яму можна аддаць. Яны мне таксама не патрэбны. Няхай захоўваюцца ў яго. І вось зараз мы ад яго забяром... Што мне патрэбна? Не кераміка патрэбна, просто балючая, як патрэбна. Вось, забярэм усё по максімуму. Металы не настолькі праблема. Кераміка, па сутнасці, так? І хералій. Вось. Вось две рэчы, якія ў яго забяру.
Усё. І гэта адпраўляецца ў нас у грузавічок. Гульні трэба данжен-майстру з 2 каточкамі даставіць? Так, я буду толькі ўдзячны. Ён ацыпе вам лайкаў 100%. Вернемся до той же самой дороги, каля якой мы былі толькі што. І скончым яе кавалак. Таму што гэта па сутнасці з'езд у пустыню. І нават калі не скончваць рэшту дарогі, ужо будзе вельмі зручна. Оп, хералій. Тут толькі па скалдані будзе арыентавацца незразумела як. Я, можа быць... Не, ў прынцыпе, я нармальна трымаю маршрут. Я вось у гэтым напрамку проста буду ехаць далей. І прыеду ў выніку. Ну так, я разумею, што ў асноўным хералі ўвесь з'яўляецца у момант, калі скончваецца ўжо. Навальніцы, вось гэта ўсё. Яны як бы ёсць, вось, напрыклад, тут паблізу. Пако. Поехали. Не бачу ні халеры. Я не буду будаваць канкрэтна гэты кавалак дарогі, таму што ў першую чаргу павінна пайсці ў той. Ён дасць нам з'езд са скалы. Так, усё правильно еду. Цудоўна, гэты кавалак гатовы. Так, з керамікай разабраліся як мінімум з гэтым кавалкам. Гэта значыць, па сутнасці, гэта самае ключавое, што мне было патрэбна. У мяне зараз выезд ёсць праз самы незручны кавалак шляха вось гэтага ўсяго. І з выездам у пустыню. Вельмі ўжо вялікая дапамога. Ёсць яшчэ 2 кавалкі дарогі, які мы можам дабіць, калі з'едзем на руднік. 3 нават кавалкі дарогі. Ну яно атрымліваецца, хутчэй за ўсё уйдзе толькі кераміка ўся адтуль уйдзе толькі на гэтай кавалкі. І сюды мне хутчэй за ўсё не хопіць, так? Так, мне сюды не хопіць ужо. Давайте. Ведаеце што? Я зараз ладжу невялічкі перапынак. Самы, горад, што тут будзе. Хацелася б, канешне, каб і ён не спаліў сабе скуру. Давайте ад'едем. Я зраблю невялічкі перапынак. Хутка паснедаю. І мы працягнем. Я адвязу саме куды-небудзь у больш спакойнае месца. У пустыні дарога must have, мне падаецца, там амаль заўсёды гэтыя буры.
Ну, яны не тое, каб самае, што мне замінае, гэта не вось гэтая нейкі навальніца там альбо нейкая яшчэ прыродная з'ява, а па сутнасці вось, напрыклад, гэтыя камяні. Вось камяні, каля якіх мы зараз знаходзімся, яны прям праблема. Таму што па сутнасці, каб іх я павінен іх кожны раз аб'язджаць, у мяне няма выбару забрацца на іх там альбо штось такое. Ось. Я пакіну Сэма, давайте дзе-небудзь на каля навальніцы гэтым самым з краявідам на навальніцу вось такое на сонейка. Не, гэта не тое. Адпачынак, мне патрэбна, каб Сэм прысеў. Ось, усё. Sure. Вось. Невялічкі перапынак, я запушчу рэкламу. Літаральна для таго, што я ем даўжэй, чым рэклама займае, таму вы абсалютна нічога не прапусціце. І пасля гэтага працягнем, дабудуем кавалак дарогі і пойдзем рабіць. Ну, даедзем да рудніка, дабудуем кавалак дарогі ў пустыню і насамрэч выканаем галоўны квест. Я думаю, ўжо мы добра пабудаваліся. Можа быць, яшчэ адзін кавалак яшчэ пабудуем. Я не ведаю. Вельмі хочацца будаваць яшчэ. Зараз працягнем.
Так, працягваем. Для тых, хто не ведаў, што адбываецца, паставіў рэкламны перапынак, каб у нас зніклі прэролы. І мы абаронены ад іх яшчэ на 55 з паловай гадзін. Вось у мяне нават таймер ёсць. І рэклама на прэролах не будзе, таму усе, хто будуць завітваць, яны не будуць бачыць рэкламы, а я ў за гэты час паспеў трошкі паснедаць. Так. Ведаеце што? Трэба прадумаць, што мы робім. У нас будзе керамікі, якую мы здабудзем з рудніка. Яе будзе колькі? 3200, так. І у мяне выбар. Альбо будаваць яе ў пустыню дарогу. Тут, па сутнасці, тут 3 кавалкі дарогі пабудаваць можна за адзін заход, так? Тут потому што 300, тут 500, як бы, і тут яшчэ 1500, вось гэта саме. 1500 і яшчэ... не, усё, добра, гэты кавалак дарогі ўжо пабудаваны. Гэта 1500, які шмат займае, так? І пры гэтым ёсць вось гэты кавалак дарогі, які 1000 патрабуе, і ён можа быць ісці праз ваду. І тут 1600. Мне хацелася б хутчэй пабудаваць развілку поўнасцю. Давайте так, я зраблю наступнае. Я паеду і пабудую 2 кавалкі вось сюды. Раз, два. І 1 вось сюды. Я думаю, я на гэтым скончу з дарогамі. Неяк бачыла на Reddit відэа, дзе Сэм вязе груз па перасечанай мясцовасці на вялікай хуткасці, і ў гэты момант прямо перад ім іншы гулец будуе выглядную вежу. Яна прарастае ў сусвет героя, і ён уразаецца. Я ніколі такога не бачыў. У першай частцы дакладна, у першай частцы хутчэй за ўсё яны ж будуюцца, калі вы заходзіце ў нейкі, ну, надпачынак, вось гэта ўсё, інакш яно не абнаўляецца. Яно закрасае ў сваім нейкім стане, альбо калі вы далёка ад'язджаеце. Так, паехалі на руднік. Яшчэ ў гульні паказалі катсцэну з віншаваннямі з днём нараджэння. Забаўная, але мацца... не бачу. Але мацца з першай часткі з букетам ніхто не прасягне. Ну, мац круты, але я так і не пабачыў катсцэны з першай гульні. Я і тое ж самае ў мяне з 5-м Metal Gear'ом. Звычайна на дзень народзіна ў мяне неяк... Я выкідваю ўсе планы. Ну, просто. Альбо, ну, у мяне рэальна святкаванне, альбо ў мяне няма ніякіх планаў, і я просто... Ну, неяк... Просто баўлю час. І вось чамусьці узяць ты, пашукаць... Ну, зайсці ў той же Metal Gear 5, альбо ў першы Death Stranding мне ў галаву не прыходзіць. Так, тут зараз будзе база, і гэтую базу нам варта было бы аб'ехаць. Тут мін няма? Так, ворагі ўжо тут ёсць. Блин, я думаў, я уже зачысціў яе, і яны там не будуць з'яўляцца. Ладно, аб'язджаем тады яе. Пройдем мимо вось гэтай міны. Нават калі заўважыць, мы просто паскорымся і ўсё. Так, заўважыла. Выбухнула, і негледзячы на тое, што нас як бы заўважылі, але мы звальваем адсюль вельмі хутенька, таму ўсё ў парадку. А у піца-шефа, мне падаецца, мне ж было нешта дастава, якая да яго, не? Давайте праверым.
Не, няма нічого. У яго ўсё экспрэсы, дастава керамікі і сплаваў. А я нагружу столькі машину. Давайте доставим архітектару, і до архітектора мне все роўна, чому бы не завітаць. І лайки у яго атрымаем яшчэ. Так, давайте так зробім. Это все роўна недалеко. І мы на машине. Тако. Ну і, дарэчы, вось гэтую катсцэну канкрэтна з днём народзінаў катсцэну я бачыў для другога Дэстрэндінга, але зноў жа супраць свайго жадання. Так атрымліваецца, што зараз... Так, вось, яшчэ для архітэктара. Тут нормально так усяго. Ой, кераміка нават. Ай, не, хімікаты. Якая справа? Гэта ўсё супраць свайго жадання атрымліваецца. Таму што зараз актыўна сяджу ў соседках. Ну, блогерства вось гэта ўсё, разумееце, так? І мне становіцца складана пазбягаць спойлераў, таму што я не магу поўнасцю ад соседкі адключыцца, а нейкую інфармацыю, ну, звязаную з гульнёй, хочацца атрымліваць. Ну, тыпу, таму што я гуглю штукі. Яна ўсё ў выдачы пачынае выдавацца ўсё часцей і часцей, і ў выніку нават тое, што я лічу спойлерам, нават яно пачынае трапляць. Негледзячы на тое, што я не падпісаны на нейкі там па тыпу фанацкія штукі, нічога такога. Дастаткова быць падпісаным на Кадзіму, і можна сабе раптоўна атрымаць проста ў стужку што-небудзь, тое, што не хацелася бачыць. Кадзіма рэпостнуў, ён такой не рэпосціць, ён асцярожна рэпосціць вельмі. Ён рэпосціць толькі тыя арты, якія не спойлеры. Вось. Ну, карацей, максімальна тое, што з чаго ні халер не здагадаешся. Вось. І гэта нармальна, Кадзіму нармальна яшчэ глядзець, але ён лайкае яшчэ. І вам можа, калі вы занадта шмат глядзіць такого контента, вам можа трапіць у стужку што-небудзь, што вы не хацелі бы бачыць. Это вось про іх гаворка была, про тых, хто пужаюцца. Я просто толькі зараз я не зразумеў адразу. Вось гэтае? І гэтаму ўвогуле пофіг. Яму просто пофіг. А, типу, наступіць на яго патрэбна, так? Не, нічого не адбываецца. Ладно. Это ж BT. Ну, я просто нічого, у меня просто супраць BT няма зараз. Я подумаў про это по типу вялікіх таких, вось гэтых гігантаў. Ну, вось назіральнікаў, напрыклад, я про іх думаў. Ну, кроў, ну ладно ўжо, я это... Я зразумеў, пра што гаворка як мінімум ішла. Я просто мімо праязджаў, а тут... Так. Хіралій увесь нам патрэбна.
Даўно мы ў архітэктара. У архітэктара, мне падаецца, я быў менш за ўсё разоў у параўнанні з любымі астатнімі бункерамі. Я больш за ўсё яго пазбягаю. Дарэчы, можна яму хімікаты непатрэбныя скінуць. Beautiful night, don't you think? Let me just take a look at the orders. Everything I wanted and then some. Did you bring us? Так, мы яшчэ... Ага, усё нормально. Huh. You really brought me this? Can't imagine. Давай, яшчэ больш дорог. Sorry for asking. Што гэта такое? Электрычная пастка. Угу. Цікава, электрычная пастка можна паставіць у двух месцах, і ўсе, хто будуць альбо блізка каля яе праходзіць, альбо паміж двума пасткамі, яны будуць, можна сетку цэлую зрабіць. А, ну то бок гэта ідэальная штука для стелса, насамрэч. Можна зрабіць цэлае месца, проста дзе ворагаў цэлымі толпамі класці. Гэта мега па-зерскі. Псіхічна? Не, гэта прям лорам патлумачана, чаму гэта працуе, чаму гэта эфектыўны сродак. Closest traps will be linked to each other, meaning that any enemies who happen to pass between them will be subjected to a shock as well. It's a good idea to prepare countermeasures when you're worried someone might come after you. I whipped these up when I needed something to defend myself. And yeah, they really work. Чудоўна. Так, заказаў яго ёсць нейкія. Туды я не паеду зараз. Яго ўсё назад, не наперад. О, да піцца-шэфа. А, вярнуць рэчы. Ой, не люблю я задачы на вярнуць рэчы, я іх раблю, звычайна, ў апошнюю чаргу. Так, а ў мяне ёсць. Аддаць яму што-небудзь. Што мне не патрэбна. Гума яшчэ можа спатрэбіцца, кераміка таксама, хімікаты дакладна не патрэбныя. Сплаваў даволі шмат. Давайте отдадим гэта. Хімікаты хай адпраўляюцца. Все, на руднік. У рудніке забіраем шмат керамікі. Я вельмі спадзяюся, што я змагу яе ўвесці адсюль. Калі не, я буду нешта выкідваць просто, таму што мне кераміка зараз важней за ўсё. Таму што я дарогі будую. Такі ж папіс. Ну, блин, я не ведаю, мне это... мне соромна будзе. Адразу пачалося. Мне ж гэтых вашых OnlyFans'аў няма. Надзеньце Original Sin 2 адпраўляецца 1000, дзякуй вялікі. І яшчэ 500, дзякуй вялікі. Ну так, але ж гэта дадумацца трэба праверыць такое. Не шмат больш варыяцыя, чым больш праверыць, што будзе, калі саму мішно глядзець. Так, давай, рудник. Фигач. А ось.
І я вельмі спадзяюся, што гэта ўсё ўлезе. Так. Кераміка уся адпраўляецца ў грузавічок і памяшчаецца. Цуд просто. Грузавічок, ты мяне ратуеш. О, тут, дарэчы, манарейка недабудаваная. Мне ж ёсць гума і гэта самае. Цудоўна. Зараз частку груза скіну. Так. Гума. Сплавы і яшчэ сплавы. Усё хопіць. Манарейку нават пабудуем. Нечакана. А куды яна ідзе? Пачакайце-ка, у мяне зараз не складваецца ў галаве. А, яна хутчэй за ўсё ідзе да таго горада, так? Так, гэта кавалак манарейкі. Ён упіраецца ў гэты руднік і ідзе ў вось гэты цэнтр. Сюды хутчэй за ўсё. Гэта адзінае лагічнае, што мне ў галаву прыходзіць. Гэта было б лагічна, так. Ну добра, раз такая справа. Пеко. Поехали по дороге раздавать нашу керамику. Мы, по сутности, я думаю, зробим поширенную развилку такую. Так, чем ранее мы вернемся на дорогу, тем лепей. Блин, тут хералия. Вымушае мяне просто спускацца з гэтай машыны, гэтай хералей. Потому что мне у першай частцы, я памятаю, у мяне хералія было нешта, нейкія гіганцкія просто колькасці, і вам невялікая праблема яе, ну, вы здабываеце яго, а вам яго траціць амаль няма куды. То бок, і калі вы скончылі асноўныя свае будаўніцтва, і не вельмі часта будуеце нешта новае, то гэта невялікая праблема ўвогуле. Гэта той рэсурс, якога шмат. Ось. А зараз, калі ён неабходны для руднікоў, з якіх вы можете атрымліваць якраз такі асноўны ваш сродак здабычы рэсурсаў, то можна згубіць прям яго вельмі хутка ўвесь. Як я згубіў, у меня па сутнасці яго не засталося. Так, а магу я тут з гары просто з'ехаць і адразу ўварвацца ў дарогу, не? Практычна магу. Там праз біці прыйдзецца ехаць, а тут скрозь гэтых вар'ятаў. А, що так, мені не падабаецца. Які груз у мяне есть, кому достала? Может быть, по дороге заедем куда-нибудь? Ютуберкам, да, Мазерхуд и лаборатория Хартмана. Давайте, может, в лабораторию Хартмана съездим. По-перше, по дороге, а по-другое, мне все равно туда и лепи до дороги выехать. Все в порядку. Мы спокойно
Спочимся вниз. Ніякої ризики нема, правильно? Все в порядку. То буде яшчэ куди використати хералій. Ну, я можа гэта потым паглядзім. Просто яго реально зараз мало. У мяне прям скончыўся ён па сутнасці. О. Проехаў. Okay. Просто яго колькасць як бы набіваць не складана. Праблема ў тым, што я езджу на гэтым самым на машыне, але зноў жа, калі я ставлю мэтай будаўніцтва дарог у першую чаргу, то нічога дзіўнага, што ў мяне там гэта местныя портары тутэйшыя. Ладно, давайте тады іх праігнаруем. Мне падалося, што там просто матэрыялы ёсць, просто так ляжаць. А внутрь я в любой момент могу зайти, так? Так, могу в любой момент зайти внутрь и атрымаць сабе... Так, я зразумеў, поплавать можно в любой момент. Але я сюда не для гэтага, я для доставы. Дарэчы, яшчэ варта было бы глядзець сабе гэтыя месцы, дзе можна паставіць новыя басейны. Гэтыя крыніцы гарачыя. Я неяк здавала назад з Магеллана на грузавіку і збіла нас несмяротна аднаго портара, і ён пакрыўся на мяне. Я вось гэтага баюся, іх збіць вельмі лёгка. Яны яшчэ час часу стаяць у такіх месцах вельмі незручных. А як ужо бачыў катсцэну на дне народжання, мо яшчэ адну цікавостку пра яе ведаеш. Я яе не поўнасцю нават бачыў. Я калі зразумеў, што гэта за катсцэна і што я бачу перад сабой, я вырубіў. То бок я не даглядзеў до канца. Не, вы бачыце, я бачыў тыпу захоп. Гэта тыпу, гэта катсцэна. Так, я бачу. Яна з месца здымак была. Гэта ты пра тое... Мегапазерскі, гэта ты пра тое, што падчас яе рэальна ў аднаго з актораў там, па-моему, дзень народзінаў быў. І яго рэальна, Кадзіма выйшаў, падчас здымак гэтай катсцэны якраз такі віншавалі з днём народзінаў аднаго з тых, хто віншаваў як бы гульца. Вось, то бок там даволі цікавая штука. Так, гэта я і бачыў там па тыпу сплітскрын, як захоп у іх адбываўся. Абавязкова яе зараз забяром увесь хералій, таму што нам яго не хапае. У эльфанінг, наколькі я зразумеў. Ну, вось гэта я зразумеў. Я, па сутнасці, я на захоп у асноўным глядзеў. Проста немагчыма было адарвацца. Я люблю глядзець вось гэтыя захопы, як чалавек, актор грае рэальны, і як гэта перадаецца ў гульню ўжо самім захопам. When he returned from his brief visit to the beach, his body retained trace amounts of water. It was these samples that I used to carry out my research. But I understood that the trips had begun to take a toll on his heart. So I can't help but worry still. Look after him for me. Hartman and I both belong to a community of people dealing with 21-minute syndromes. Ага, the 21-minute Anxiety Association. I first met him at one of our meetings. Naturally, these meetings only run for 20 minutes, so we got to know each other better by exchanging mails afterwards. We conversed at length about our shared struggles and grew closer through our joint research activities. Гэта цэлы набор людзей, у якіх... Нагадваю, у Хартмана, які зараз у нашым надзеячы Магеллане, які быў героем першай часткі, і ён зараз як бы герой другой, у іх сіндром 21 хвіліны. Па сутнасці,
ён канкрэтна кожную 21 хвіліну ён памірае. Ну ён спыняецца сэрца. Ну амаль спыняецца, карацей, давайте не будем в эту дэталь уже там лезть. Вось, і яго сэрца просто праз пэўны час перазапускаецца аўтаматычным дэфібрылятарам, але ён спецыяльна з-за таго, што ён жадае даследаваць бераг, ён робіць гэта не адразу, а дае час. Ён толькі праз пэўны момант запускае сваё сэрца, каб даць сабе часу пападарожнічаць па берагу. Ну вось. А і насамрэч такіх людзей шмат. Ну не канкрэтна з такой асабістасцю, але ва ўсіх гэтых людзей праблема 21 хвіліны. Яны існуюць 21 хвіліну ў парадку, але потым нешта здараецца. У яе, напрыклад, яна блюе вельмі моцна. I hope I can call on you again. Please, tell our friend I say hello. Вось. І што цікава, атрымліваецца, у іх нават ёсць сустрэчы, іх цягнуцца, ну, іх нават па тыпу супольства цэлае такіх людзей з такой праблемай. Як я разумею, што яны ўсе сінхранізаваныя. То бок, па сутнасці, 21 хвіліна, ну, блин, я нават не помню, як яны... Я нас просто сказала пра 20 хвілін гэтых сустрэч, але як гэта працуе, таму што мы бачылі Хартмана па тыпу мёртвым, і яе, ну, неяк цыклы яшчэ не супадаюць у галаве. Ну, ў любом выпадку, ёсць людзі, як канкрэтна з 21 хвілінай. О, дарогу нават бачым, якую мы пабудавалі адсюль, прыгожы краявід. Дайце-ка момант, я скріншотчик можа зараблю нават. Так, як он. Ну, кайфово. Повезли нашу гуму, керамику. А, почекайте-ка, я жадал ей забрать ресурсы. Хералей, як минимум. И было бы варто поглядеть, может быть, у ей так само есть что-нибудь на доставку. Альбо ресурсы інших гульцов, потому что керамики не хапает зараз. У яе заказы ёсць. Не тое. Не. До архитектора не поедем, мы уже там были. Доставить. Так, 8 мы возьмем. Нам плюс-минус по дороге. Далей. Я даверым груз, які мы дакладна будем самі дастаўляць. Это ўсё ў парадку. Гэта вось гэта можна адправіць, вось гэта можна адправіць. Гэта таксама. Это можа быць мы самі даставім. Так. Забіраем грузы. Забіраем у першую чаргу хіралей. Не грузы, а па сутнасці ресурсы, якія ёсць. Кераміку. Керамікі у нас зараз шмат, але я магу яшчэ 3 забраць ад яе. А давайте. Няхай. Яна нам спатрэбіцца. Адзінае, што можа быць, у нашу машину зараз гэта ўсё не влезе. Я об этом не подумал. Давайте заберем, а там уже будем разбираться. Когда ласка улезь у машину. Цудоўна улезла. Перапрацуем, может быть, что-нибудь яшчэ. Я ничего такого не собрал с собой. Ладно. Достава керамікі. І я думаю, пасля гэтай серыі вось мы праезд зараз зробім ва ўсходнюю Аўстралію і тады ўжо асноўную дастаўку зробім. Так, да дарогі трэба выехаць неяк.
О, блин. А ё-моё, гэта не... Ліхтарик хтосьці поставіў. Так, осторожно, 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 осторожно. Мы зараз близко до базы этих бандитов проедем. И им гэта можа не спадабацца. Давай, машинка. Блин, давай, заезжай. Збіў ліхтарик? Да не, он просто стоял. Я шчыра яго не вельмі заўважыў, тому што быў сканстраваны на іншых штуках. Вось, але ударыўся аб яго. Дзякуй Богу, што не залічыла, што я як удара для груза. То бок грузам усё ў парадку. Мне там нешта даволі крохкае было. Оп, яшчэ з сабой кераміку забралі. Мы пабудуем дарогу прама зараз. 2 кавалкі яе. І потым паедзем на ўсё, што застанецца, паедзем наадварот на поўнач. Вось гэта ўсё ж таки дарога самая моцная. Я пропускаю вельмі вялікую колькасць, не без неабходнасці аб'язджаць далёка. Пры гэтым я выязджаю адразу на месца, як аб'ехаць далей. І ў пустыню магу выехаць і на выбор, альбо працягну далей ехаць па ўзбярэжжу, вось у горад, які мне патрэбна будзе. Чэла, вы што на дарозе робіце? Чэла, вы можете это... Сидите. Дякую вялікі. Упс, зачапіўся за мікрафон, выбачаюся. На Dreamfall The Longest Journey отправляется 9500. Дякую вялікі, мег па-азерскі. Едем. Я спадзяюся, гэты кавалак дарогі будзе праз ваду. Мне не прыйдзецца там нешта прыдумваць вельмі моцна. Кераміка пайшла. Вось, уся неабходная. Мяне ў першай частцы раздражнялі кінутыя пасярод дарогі трыцыкла. Ну, дарэчы, тут нешта... Яны толькі каля базы усіх тусянь, то бок нічога такога прям дзесьці абы-дзе не адбываецца. У першай частцы я адразу была магчымасць разбураць аб'екты іншых гульцоў. Не аб'екты, а нават машыны, напрыклад, альбо трыцыклы. Яны то бок блакавалі, і яны прям блакавалі. То бок ты месцамі не мог прайсці. З-за таго, што хтосьці дрэнна прыпаркаваў машыну, ты просто не мог прайсці нармальна месца, там мог груз сабе пашкодзіць, якога ты, можа быць, шмат вёз. Што? І гэта ўсё? То бок увесь гэты... А ё-мой, я спадзяваўся, он мяне давязе вось прям літаральна іншы бок. Блин, ладно, прыйдзецца самому пабудаваць. Не вельмі ўдалы кавалак дарогі. Зараз. Я проеду праз раку ўсё ж такі на іншы бераг і там дабуду той кавалак. І яшчэ на Dreamfall The Longest Journey адправляецца 2500. Дзякую вялікі. Ось. І ў першай частцы з таго, што яны не адразу была дадана такая функцыя, то бок зараз яна ёсць і вы можете не ведаць, але ў мяне ні адзін, ні два грузы былі зламаныя толькі праз тое, што перада мной стаіць машына. Калі вы памятаеце, там чэл, які, па-моему, фанат нешта коміксаў, нешта такое. Ён у даліне такой, не даліне, а прям у дзюрцы ў зямлі літаральна жыве. І там 3 машыны, карацей, накіданы іншымі гульцамі.
І ўсё, і ты іх не можаш разабраць, ты можаш толькі іх перапаркаваць. А некаторыя з іх немагчыма перапаркаваць. Вось проста яны там, ну, чэл упаў літаральна на гэтай машыне, выйшаў з яе і ўсё, яна там засталася. А мне цяжкі груз туды даставляць. Ну вось і праблема. З ніадкуль проста. Не дадалі гэта даволі хутка, але вось такая вось штука, якая у пачатку вельмі раздражняла. Так. Ну ўсё, тут з керамікай разабраліся. Фанат Людына на гары жыў. Фанат Людына... Гэта ён на першай лакацыі, які быў, так? Я правильно яго памятаю? Нешта кавалкі дарогі пайшлі такія, што табе патрэбна амаль увесь шлях ісці проста самому. Так. Тут 3200 керамікі толькі для таго, каб... О, не, гэта мы не будуем кавалак. Просто не зараз. Значна пазней я гэта буду рабіць. У ямцы калекцыянер, так. Вось, ён калекцыянер альбо нешта такое, ну я не памятаю. Карацей, ён літаральна там я апісваю, гэта другая лакацыя і недалёка каля асноўнай дарогі улева ты з'язджаеш і там яшчэ такое поле, як марсіанская нейкая тэрыторыя амаль па знешняму выгляду, просто голае поле, камяні і жоўты пясок. І ёсць правалы ў зямлі, там ёсць расколіны такія прям моцныя. В адной з расколін жыве адзін з персонажаў, і вось у гэтую расколіну, я так разумею, людзі просто падалі на машынах, і там магло быць 3-4 машыны, адна амаль ляжыць на адной, і ты не можаш іх знесці, ты не можаш іх перапаркаваць, а ты ідзеш ледзь-ледзь, у цябе перагруз, і ты спрабуеш туды даставіць. Таму што адзіны адэкватны спосаб, як туды даставляць груз, гэта па сутнасці на нагах. Ну, яно самае зручнае. Я яшчэ прыстаўку мула ўкрасці трэба было. Вось як такая я ледзь памятаю, але падаецца, што так. Нешта такое было. І, дарэчы, гэты калекцыянер, насамрэч, ён з ім скандал быў, ну, з рэальным чалавекам, які з'яўляецца. Таму што рэальны чалавек гэтага персонажа калекцыянера гэта адзін з крупных, ну, дырэктар адно з крупных выданняў у Японіі гульнявых журналаў, там, часопісаў. Вось. І пра яго быў скандал у тым, што ён, ну, па сутнасці, яго гэтым падкупілі, каб ён высокія азнакі гульні паставілі. Ну, вось такое быў тыпу скандал. Але, ну, ён мог, мне падаецца, выставіць ён проста высокія азнакі ставіць вельмі рэдка. А тут ён пад сваё, па сутнасці, кіравання гэта ўзяў, і вось з-за таго, што уся гульня на нетворкінгу пабудавана, то як бы ён паставіў да старынгу нейкі проста надзвычайна высокую адзнаку, што ўспрынялі як ну, па сутнасці, як карупцыю. Можа, ён не калекцыянер, ён, па-моему, фанат коміксаў, нешта такое. Ну, ён гульнявое выданне, карацей, ну, рэальны чалавек гэтага персонажа, ён кіруе крупным выданнем у Японіі. Часопісам гульнявым. Такі трошки там спрэчны момант адбыўся ў выніку. Мы зараз гэту дарогу трошки прасунем далей. Так, дзе яна там? Бось гэты кавалак. І заязджаем, аддаем грузы, заязджаем да маці, да механіка, тое, што нам... І аддаем усё, што нам не па дарозе, просто аддаем куды-небудзь. Не зусім трошачкі. А што не так? А што не так? Што я неправільна сказаў? Я просто скандал, гэта ж я ў ім як бы не ўдзельнічаў, я его чытаў. Я памятаю, што скандал быў з выданнем, забыўся, як яно называецца, Котацу, нешта такое.
і што па сутнасці, ну як гэта успрымалася як ну не карупцыя, што занадта высокая адзнака для гульні. Не, просто нават з твайго апісання хабар як ёсць. Ну, тыпу, блин, яно запісанне. Гэта скандал быў у гэтым, як бы. Але па сутнасці проста Кадзіма, тыпу, збіраў розных людзей, а гэты чал паставіў проста высокую адзнаку. Гэта не две звязаныя рэчы. Вось. Гэта можна ўспрымаць як хабар, але не, гэта не абавязкова ён. Таму што, па-мойму, гэта ўспрымалася... Ну, проста калі ты хейтер, то для цябе гэта відавочна. Так? Ну, гэта вось так выглядае. Таму што гульня тыпу хрень, не павінна быць такой высокай адзнакі, гэта ўсё лютая хреновіна. Але з іншага боку, тыпу, калі гульня файная і яму падабаецца, то у чым праблема? Вось. Абвінавачванне стаяло ў тым, што высокія адзнакі, там нават вельмі крутыя гульні не атрымлівалі высокіх адзнак у гэтага выдання. Вось, а гэта самае Дэстранінг атрымаў. Па мне, па меркаванню шмат каго, тыпу, Дэстранінг такога не заслугоўвае. Я шмат бачыў хейтаў, бо Дэстранінг нам першы, калі ён выйшаў. Калі ўжо ўсе адчапіліся ад яго, стала нармальна. Ну, тыпу, калі па сутнасці тыя, хто трапілі ў гульню, хто не з'яўляліся мэтавай аўдыторыяй, скажам так. Вось, тады стала ўсё плюс-мінус на свае месцы, таму што шмат хто чакаў гульню ад Кадзімы, і гэта зусім незвычайная гульня ў шмат у чым, але пры гэтым нічога такога як дрэннага яны не робяць. Не настолькі дрэнна, наколькі пра яе пісалі, скажам так. Таму што я бачыў выключна хейтараў у той момант. Я магу зразумець іх трошкі, але што гэта гульня не для ўсіх, але клёвая ж. Не падаецца пытанне нават не да таго рэдактара калекцыянера, а да Кадзімы. У сэнсе? Уся першая Дэстранінг гэта, ну, я проста скажу, па сутнасці, Дэстранінг першы гэта выключны такі праект, у сваім сэнсе, што ён сабраны літаральна на гэтых самых, на добрых пажаданнях усёй паловы індустрыі, блин, ну ладно, не паловы індустрыі, но вялікай колькасці людзей з індустрыі, якія проста прадставілі Кадзіме рэсурсы для гульні. Таму што там няма тыпу нейкай вялікай карпорацыі, якая стаяла. Там па сутнасці вось Кадзіма, яго аўтарытэт і яго сувязі. Ну, яго асабістыя сувязі як чалавека. Гэта пабудавала гульню поўнасцю ад пачатку до канца. Немагчыма была бы, я не кажу увогуле пра тое, што ям якасць была бы не тая альбо нешта такое. Я кажу канкрэтна, гэта тэхнічна немагчыма. Рухавік па сутнасці ўсё на дамовах, літаральна ўсё на дамовах. Тыпу, а можаце мне, калі ласка, падзяліцца, гэта Stone Soup, як он, каша з сякеры, ведаеце, Stone Soup, карацей, сабрана індустрыяй. Гэта унікальная вельмі штука ў гэтым сэнсе, проста. І таму да гэта далучаліся шмат людзей, прыклалі руку, дапамагалі, і адзінае, якое, што яны ўзамен наколькі вядома атрымалі, гэта па сутнасці свой твар у гульне. Ну, то бок, проста тое, што яны, іх твар з'яўляецца у персанажаў. Шмат хто з іх у гэтым знаходзіцца. У трэцім Mass Effect таксама была персанажка нейкай гульнявой журналісткі, таксама казалі пра подкуп. А вось гэта я можа прапусціў так. Ну, калі ты такога чалавека дадаеш у гульню, вядома, як яно будзе ўспрымацца, нават калі там і думкі не было падкупіць і нейкую уздзейнічаць. Не, ну, гэта так. Тыпу, гэта можна чытаць, трактаваць як пажадаецца, але глобальна я не бачу нейкага прям подкупа, таму што, па сутнасці, подкупам ты дадаш мой твар у гульню, і вы сябры, і ты дадаш, ну, па тыпу, максімум панібратства, панібратэрства такое, ну, вось і ўсё. Але чаму нахрен не?
гэтыя людзі усіх і каго вы можете пабачыць, яны нейкім чынам альбо з'яўляюцца гэта ведаеце па тыпу Кадзіма па сутнасці рабіў гульню са сваімі сябрамі. Вось калі б вы з сябрамі нешта рабілі і яны з вельмі розных кавалкаў індустрыі альбо фанаты твае, то бок ну па сутнасці там некаторыя просто вельмі паважаюць Кадзіму і жадалі бы за гонар просто паўдзельнічаць неяк дапамагчы. І гэта не выглядае як па тыпу подкуп нейкі прям. Не, гульня бы і без гэтага была бы добра атрымала аднакі, як бы без таго. Вось і я не ведаю. Ну, шчыра для мяне вось гэта выглядае так. Па тыпу сябрамі вырашылі зрабіць ачмурэнна. Тыпу вось наколькі можам. З абмежаванымі рэсурсамі і па сутнасці проста па дамовах. Вось, таму што грухавік Дэцыма, по-моему, Дэцыма ён называецца. Той, які ў Horizon Zero Dawn выкарыстоўваўся. Вось. І гэты рухавік Death Stranding. Гэты рухавік яму Кадзіме просто далі і навучылі каманду як карыстацца. Не каб прадаваць, ніякай просто няма аніякай там надзвычайнай штукі. Кадзіма просто прыйшоў спытаць, чэлы нават самі прыйшлі. Такія: Кадзіма, слухай, табе рухавік патрэбны, мы твою каманду ўсяму навучым. Ну такі: добра, давайте. Канец. Тыпу усё. Ось, гэта ну такое. То бок успрымаць можна вось з гэтых двух бакоў. Што з гэтага з'яўляецца подкупам, там, хабарам, а што не, як бы мне падаецца, меркаванне кожны можа сам скласці. Вось для мяне гэта вось так выглядае. Я думаю, быў бы як Кадзіма, я таксама бы, калі з сябрамі магу нешта зрабіць, я просто беру ды і раблю, і ўсё. Калі добры водгук пакіне, добра, дзякую вялікі, але ну гэта было не абавязкова. Але калі чалавек сам у гэтым неяк паўдзельнічаў, то малаверагодна, што ён будзе нешта дрэннае. Просто таму што людзі ёсць людзі, сябры ёсць сябры. А ён дадаў галаграму Элой. Так, а потым ён дадаў галаграму Элой і штук з Horizon Zero Dawn. Таму што чувакі просто самі прыйшлі такія: слухай, табе рухавік патрэбны, натрымай рухавік, чэл. У вас няма ніякага рухавіка, а наш рухавік ідэальна падыходзіць для прамалёўкі вялікай колькасці ландшафту. Ён для гэтага зроблены, блин. Ось ён такі: ну добра, да трымайце Элой, карацей, у гульню. Я думаю, гэта нават не было дамовы з гэтым. Ён такі: я зраблю гэта. Ну, дзякую вам вялікі, вось вам. Я думаю, што гэта прыкладна такім узроўні, ён як падзяку гэта хутчэй. Паказаць, што гульня збудавана якраз такі. І гэта вельмі ўкладваецца ў асноўны пасыл гульні, што тыпу будуйце сувязі, размаўляйце з людзьмі, і гэта важна. Тыпу вашыя вяроўкі, яны тыпу важная штука. Мне падаецца, як частка пасыла гульні, ён з такога боку гэта бачыць. Не той, каб па тыпу: каго падкупіць мне, так каб мне адзнаку бы павышэй паставілі. Не, ну я не думаю, што гэта так. Кадзіме трошкі пофіг, мне падаецца. Ён такі чалавек кінафестываляў, скажем так. Яму галоўнае, каб было тыпу клёва, так як ён бачыць, а не як хтосьці чагосьці супер жадае. Вось, я думаю, ён атрымлівае задавальненне таго, што людзям падабаецца тое, што ён робіць, але ён можа сабе дазваляць любое вар'янства, і яму гэта будуць выбачаць. Таму што, ну гэта ж Кадзіма. Ралеф, вось калі ты бачыш, як, напрыклад, нейкі бізнесмен дарыць начальніцу падатковай інспекцыі машыну, яны ж могуць быць просто добрыя сябры, могуць, але гэта будзе ўспрымацца ў 100% выпадкаў, тут не зусім яно, але некуды ў той бок. Так, гэта ёсць такое, калі ў яго сябар у падатковай, то гэта будзе так і ўспрымацца. Вось. Калі нават паслугі ніякай узамен не будзе аказана. Вось. Але трэба разумець, што умысным суддзям і іншым такім вось, ну, скажем так, важным людзям ім нельга атрымліваць нейкія падарункі. Ім проста нельга атрымліваць падарункі. Гэта забаронена ім. Вось. Якраз такі за вось гэтай праблемы. За таго, што мы людзі, мы цягацеем да іншых людзей і, скажем так, проста па тыпу у гэтым выпадку нармальнае чалавечае: ты дапамог мне, я дапамог табе, яно не павінна працаваць. І ёсць пэўныя пазіцыі, на якіх гэтага рабіць нельга. Прям нельга. І я лічу гэта правільна.
Які конкретно можна, які нельга, я тут, на жаль, вам не суддя. Ось, для суддей і там розных ну, палітыкаў, мне падаецца, гэта не нарм. А вось для гэтых самых, ну, калі гэта на ўзроўні гульні, я нават не ведаю. Мне падаецца, ну, гульня і гульня. Таму што, па сутнасці, мы ж, ну, тыпу, мы ж гульцы, мы можам ацэньваць, ці падабаецца нам гульня, ці не, так? Ну, мы здольныя ж скласці сваё ўражанне. Вось, і таму можам самі рабіць сваю выснову. Блин, тут нешта раскидано усяго. Давайте подбираем тут грузы. Блин, а где сходу уволили? Блин. Цікаве место, где груз валявся. Так, больше нічого нема. Раптовно. Гарылы таксама атрымалі напрацоўкі ад КП. Гарылы у сэнсе Guerrilla Games. Guerrilla Games гэта у нас хто? Ну, у сэнсе што яны рабілі? І КП гэта хто? Я просто спрабую зразумець канкрэтна, пра якія студыі гаворка і пра якія праекты гаворка. А, я наждаю, каб мы лесвіцу пабудавалі. А ў мяне няма, мне падаецца, так? У мяне няма ніякай лесвіцы. Дзіўна. Это нават дзіўна, я вам скажу, што у мяне лесвіцы ніякай няма. Реально няма. Просто не халеры. Я выйшаў кудысьці без лесвіцы, гэта ж просто немагчыма. А, Каля, да. Ось падаецца, што тут і падзелася. Так, зараз адпраўляем тут. Это, па сутнасці, апошнія дастаўкі, просто разважу тое, што мне тут паблізу. Зараз сюды жа, у Мазырку, я дам грузы, якія я не збіраюся дастаўляць, і, можа быць, рэсурсы падаю усе, якія мы тут панакапіліся. Hello and welcome, friend. Sit tight while I check your orders. You clearly took... What a surprise. I can't imagine... You've always been there for us, and so we want you to Што have гэта? this. Што за прылада? Come in handy. О, калі мы губляем прытомнасць, гэта прылада мяне аўтаматам падымае. Цікава, але я не ведаю, наколькі жорсткія мне бойкі патрэбна сустрэць, каб мне гэта спатрэбілася. Your material allowance has been increased again. Аддаем ёй усё, што нам не патрэбна. На, трымай. Забірай. Я ўжо хутчэй. Is an auto AED unit. It can be attached to your backpack. In the event you fall unconscious or suffer significant blood loss in the field, this device will activate automatically and get you back on your feet. But this will only grant you a temporary reprieve. Once it triggers, you'll need to avoid combat at all costs and retreat to a safe area while you still have the strength to do so. Anyway, it may well save your life one day. So keep it with you, huh? And see Я that you прям не come ведаю, back soon. мне рэальна нейкія жорсткія бойкі патрэбна будзе сустрэць, каб мне ён спатрэбіўся. Конечно, можа варта было бы яго падвесіць, просто каб ён вісеў. Дата-сайентісту, піянеру. Это мы механіку даставім і так. Это далёка вельмі весці, архітэктару.
далёка, даунзеру таксама. Усё гэта даем. О, механіку ёсць яшчэ. Усё, вось гэта ўсё адпраўляецца ў нас. Это набор груза. Ну, ось, направіўся. І мы забяром адсюль. Можа быць, штосьці да механіка яшчэ ёсць. Малаверагодна, насамрэч. Звычайна людзі, я так бачу, закідваюць тое, што яны... О, да механіка ёсць. Тое, што ім не проста не па дарозе, а тое, што вельмі далёка ад іх. Давайте. Так само до механіка пойдзем. І лесвіцу забяру, няхай у мяне лесвіца будзе, якраз я паставлю тут паблізу. Прылада адрозніць непрытомнасць ад сну. Я спадзяюся, што адрозніць. Не хацелася б з раніцы так прачнуцца. Вельмі моцны гадзіннік такі. Так, вось яна лесвіца. Цудоўна, лайк атрымалі. Я прапаную нам праверыць, што там зверху. Давайте. А, вось гэта яму, так. Эй, яму, як у тебе справа? Sam, if we're not in a position to deliver an animal directly to the shelter, we should leave it at the nearest facility. Добра. Давайте тады гэта пакінем тут літаральна. Осторожно, у нас шмат груза. Гэта яму у нас адпраўляецца карацей сюды, таму што я... Это зусім не тое, што я збіраўся рабіць зараз. Guerrilla Games выкарыстоўвала ў распрацоўцы асвятленне для другой часткі Horizon напрацоўкі і досыць атрыманая ад Kojima Production, якія яны займелі падчас распрацоўкі першага Death Stranding. Ага. То бок, ну, па сутнасці, Кадзіма яшчэ і назад адплаціў ім. Ну, падаецца... О, блин, груз упаў. Да. Чакайце-ка. Занадта высокая гэтая гранатень. Чапляецца за праходы. Мне падаецца, гэта нармальнае ўзаемадзеянне, не? Так, даверым іншым гульцам. А самі займемся дастаўкай нашых. Так, да механіка поедем. Ось. Гучыць як здаровая штука. Ну, тыпу, каманда падзялілася рухавіком, які яны самі распрацоўвалі, гэта іх унутраная распрацоўка. Яны дапамаглі скарыстацца ім для стварэння гульні, шансы ў якой яна магла быць плюс-мінус нармальнай гульнёй, але не факт, што Кадзіма рабіў першую гульню самастойна, тыпу, без, скажем так, без таго, каб за гэтым прыглядала Канамі. Вось. І шчыра там было такое, што, тыпу, Кадзіму, ну, скажем так, у гэты момант было невядома ўвогуле. Кадзіма зробіць хаця бы проста нармальную гульню альбо хранейкую. Таму што ты ніколі не ведаеш, колькі ўплыва адзін чалавек робіць. Ён можа сцвярджаць, што ён гіганцкі там супер-пупер-пуп зямлі, але насамрэч рабіць не халеры. Вось. Такіх людзей да халеры. Гіганцкая проста колькасць. Ось. Кадзіма жа насамрэч, ну, уплывае на праекты, і можа быць, ён уплывае насамрэч не самыя лепшыя часткі, гэта кадзімаўскія, так, у гульнях. І пра гэта шмат гаворак было і чутак. І ў выніку надзеі на тое, што прям гэта будзе прям хіт нейкі, у іх не было. Гэта было проста такое, ну, яны рызыкнулі. Ну, тыпу, мы дадзім, у нас падыходзячы рухавік, на, трымай. Вось. І ён у выніку гэта ім акупілася тым, што яшчэ яны атрымалі досыт узамен. А CD Projekt там абмяняліся выявамі. Пра гэта я трошкі не ведаю, пра што гаворка.
Так што гэта гучыць як здаровая, але зноў жа я разумею, што тыпу ёсць нейкая вось момант, калі гэта нарма, калі не, і вось мяжу тут шукаць ужо паскладаней. Таму што час часу гэта проста па сутнасці хабар і проста абсалютна кумаўство, што не вельмі добра. Ну ось. Але з іншага боку агрэсіўны капіталізм бясконцая канкурэнцыя таксама ну, можа ні да чого добрага не прывесці. На Девинте Original Sin 2 адпраўляецца 500. Дзякуй вялікі. Як жа цудоўна дзеючы Магеллан выглядае. Ён настолькі не да месца, што гэта ачмуральна. У Кіберпанку можна сустрэць Кадзіму, а ў DS ёсць квест Джекі і потым ягоная галаграма. Окей. Ну там мінімальнае па тыпу ўзаемадзеянне. Па сутнасці проста невялічка калаба. Прям мікра. Дарэчы, пра калабу. Нагадваю, што у нас будзе кааператыў па Half-Life першаму у суботу увечары а 8 па Польшчы і а 9 па Мінску. Ось, залучайцеся. Гэта будзе па-за межамі звычайнага раскладу стрымоў. Будзем гуляць, праходзіць першы Half-Life кааператыўна, то бок сюжэтку будзем праходзіць. Адзінае, што можа быць мы ў пачатку прапусцім гэту самую цягнічок, які мы, калі вы памяце сам пачатак, вы едзеце ў вагоне, які вязе вас скрозь усю блэк-мезу, але праблема ў тым, што я нават у сінглплееры там не адолеў гэты цягнічок. Я 6 разоў яго пачынаў, і 6 разоў я падаў з яго, праваліўся сквозь тэкстуры. Хто будзе? Будзе Шаграэль, будзе Міхаць Гарэза, будзе Магільшчык. Вось нас і я 4. У ніку мы ў 4 будзем гуляцца. Ось. А пытаў я шмат у каго не атрымліваецца і... так. Што гэта? Каб машыны маглі вышэй скакаць. Ладно. І дадатковая броня для машыны. Добро. I'm increasing our allocation of materials. Use them. Now displaying your current porter grade. Ну, DS нормально так контенту навалілі ў межах гэтай калабы. Ну, так. Конкретно гэтай самай кіберпанкаўскай калабы. Просто іх калаба з Half-Life ёсць, напрыклад. Ну, это шмат чаго. This particular set is for a pickup off-roader. Ну, я скажу, яно адчуванне, што гульня як бы пра спалучэнне людзей, і ў гэтым кантэксце спалучэнне людзей плюс яшчэ прасочванне гэтай ідэі ў рэальнасць, мне падаецца, гэта вельмі моцна. Вось, ну, канкрэтна ў гэтым кантэксце. Anyway, take care, my friend. Order completed. Well done, Becco. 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 Так, блин, я адзінае, што, ведаеце? Я пераправерыць яшчэ раз, што у мяне ў машыне ёсць? Што мне з сабою? Я просто магу, ў прынцыпе, ехаць. Гумы трошкі засталося. І ўсё, па сутнасці, так? Грузы... не, грузы нейкія ёсць. У Мазерхуд? Адкуль яны на мяне ўзяліся? Я ж толькі... Это, хутчэй за ўсё, машына едзе і падбірае ўсё, так? Так, хутчэй за ўсё яна... Я просто не жадаю ўжо заязджаць у Мазерхуд спецыяльна за гэтым. Давайте аддадзім просто нашыя грузы каму-нибудь іншаму даверам, якая даставляюць. О, а тут ё маска з Ghost of Yotei. Я вось не ведаю, дарэчы. Але Ghost of Yotei жа выйшаў вось толькі, не? Так, гэта
Гэта можа быць... Не, это не па дарозе, не зусім па дарозе. Не, просто скінем наш груз, даверым іншым гульцам. Ой, так. Скидываем. Your service in transporting this cargo is appreciated. The delivery will be... Я бы хацеў, дарэчы, у Ghost of Yotei пагуляць. Я прайшоў Ghost of Tsushima, по-моему, нават платану. Я, по-моему, платану ўзяў Ghost of Tsushima. І... Нешта слова Ghost чамусьці раптоўна стало складаным. Вось, я атрымаў там плаціну, я б, можа быць, пагуляў бы ў Yotei, але мне трошкі грошкаў шкада, так што мы будзем хутчэй за ўсё мы дакладна пасля Death Stranding мы зладзім серыю Divinity Original Sin, але пакуль я не ўпэўнены наконт якога крупнага тайтла мы будзем праходзіць далей. Гэта пакуль яшчэ пад пытанне. Мы яшчэ далёка да канца Death Stranding па маіх адчуваннях. Так што гэта яшчэ вельмі далёкія планы. Паглядзім. На чужок квестаў некалькі прадметаў, касметыкі, 2 галаграмы, магчымасць хакаць сканеры мулаў. Ага. Ну не блага так, ну окей. Катошка угладзіў? Так. Это, по-моему, нават... По-моему, гэта част нават трафей нейкі, але я гладзіў просто калі бачыў. Зараз поедем по галоўнаму квесту. Нам, па сутнасці, калі ўжо яно у тым стане, у якім яно зараз, нам вельмі проста галоўны квест выканаць. Мы зараз праедзем... Можна было бы нават, дарэчы, тэлепартнуцца просто. Але ладно уже, халя развім. Едем у заходнюю частку і просто грузы для механіка. Ну, до механіка мы не поедем. Ужо, хопіць. А то мы так бясконца будем катацца. Я нават з-за таго, што гледзячы на гадзіннік, я можа нават не буду хераліі ніякі збіраць па дарозе. Мы рэальна выканаем вось галоўны квест. Таму што мы зрабілі для яго ўсё, што неабходна. Мы падрыхтавалі вялікі кавалак дарогі, нават калі дзесьці нам яго не хапаць будзе, потым мы яго яшчэ дабудуем. Таму што, па сутнасці, галоўны квест зараз гэта праехаць усю Аўстралію, калі коротка. Чакайце, как гэта... Ладно, металлу забяром уже по дарозе. Добра, міны. Шмат мін. Объезжаем. Целое поле их. Верагодна, магчымасць прыкінуцца каменчыкам таксама з гэтай калабы. З кіберпанка? Просто, ну, прыкінуцца каменчыкам я пабачыў толькі ў другім Death-Stranding, не? Ну, галаграната. Яна ж выключана тут. Не, у першы час не было такого. Альбо я там нешта не сабраў. Бо у мяне ў першым Death-Stranding не ўсё выканана. Ну, каб вы разумелі, я прям не увесь контент паглядзеў. Калі там дзесьці трэба камусьці там супер штосьці даставіць шмат разоў, то я гэтага не рабіў. Я рабіў сабе ўздавальненне. Выключна, тыпу, будую, што падабаецца, езжу да каго падабаецца. Мне падабаецца ў горы лазіць, я буду лазіць у горы. Мне хочацца зараз пакатацца проста, я буду катацца, вось такое.
Было першае, не гранта, просто маскіроўка. Окей, не памятаю такого шчыра. А гэту як здольнасць якая заўсёды доступна, але альбо патрэбна нейкі рэсурс карыстаць? Я чуў, што ў першым можна было адрадекам маскіравацца. Адрадекам можна не маскіравацца, а адрадекам можна выбіваць... Карацей, там самая такая механіка, якой тут няма, і дзякуй Богу шчыра. Яна мяне трошки напружвала. Гэта тое, што мулы мелі свае сканеры, якія казалі ім, што паблізу ёсць хтосьці з грузам. То бок, калі вы заходзіце на тэрыторыю мула, у вас ёсць груз, вас гэту тэрыторыю скануюць, і калі на вас ёсць груз, вас заўважаць, вас адразу будуць шукаць. І вам прыйдзецца скідваць груз сабе альбо яшчэ нейкім чынам хавацца. Таму што далей прыйдзе яшчэ адна хваля і дакладна гэта зробіць. Але адрадек, калі вы яго своечасова паспяваеце выкарыстаць, так, то адрадек па сутнасці можа нейтралізаваць гэтую хвалю сканера і на пэўны час выключыць сканеры мулаў. Што не будзе даваць ім бачыць ваш груз. Трэба своечасова просто націснуць. Гэта не тыпу маскіроўка адрадекам, але гэта хаця б абараняе ваш груз ад таго, каб быць заўважаным. Маскавацца таксама з адрадека. Окей, ладно. Ну вось гэта вось пра гэты каменчык выкідвацца. Не, у мяне ні разу не было галаграм, я не ведаю. Я не ведаю, пра што вы кажаце. Просто частка, калі я пагуляў вось на пачатку, так, і потым я пачаў гуляць у Director's Cut, мне столькі новага рыштунка накідалі, я трошки прычмурэў. Але я не пры гэтым трэцім праходжанні я не вельмі паглыбляўся ў дадатковыя квесты. Я праходзіў па сутнасці асноўную сюжэтку. Вось, і нягледзячы на гэта, я ўсё роўна атрымліваў сабе нейкую лютую колькасць усяго. Абсолютна нечаканых рэчаў. Так, нас заўважылі на гэтай базе нарэшце. Валім адсюль. Каб вы разумелі, мы скрозь варожую базу прям едем. Абсолютно не хаваючыся. Так. Я вось думаю, мы же можем адсюль на монорейке адразу поехать, правильно? Так, можем взять монорейку и на ёй добраться адразу до Westford Nod, забрать сюжетный груз и разом з машины на монорейце зноў приехать сюды же, правильно? Это будет самый короткий шлях. Але мне хотелось бы, ведаеце што? Наведаць можа некаторыя месцы, у якіх я вельмі даўно не быў. Таму што, блин, ну, зноў жа, па часу у мяне не тое, каб шмат яго. Просто за это ідэальны момант наведаць месцы, у якія я пытаў, каб людзі дастаўлялі, але так не забраў гэтай дастаўкі. Так, па сутнасці, як я зразумеў зараз, калі я не памыляюся, калі вы кажаце іншаму чалавеку даставіць штосьці, то ён даставіць для вас, але як бы ён атрымае за тое, што ён даставіў, а вам патрэбна прыехаць у гэтае месца і пацвердзіць, што вы дастаўляеце. Такім чынам у вас атрымліваецца шмат чаго вы можете даставіць, нягледзячы на тое, што вы просто як бы аддавалі іншым гульцам. Наколькі я так разумею, як гэта працуе. І калі гэта так, то мне варта было бы зараз праехацца бы просто па старым месцам і сказаць, што я даставіў вам рэчы, калі я правильно разумею, як гэта працуе. Ну, як мінімум, тут ёсць дастава да Westford Nod, а мае сэнс узяць яго. Ну давайте яго возьмем і на монорейцы прыедзем у Westford Nod. Вось і ўсё.
Так, металлы и химикаты. Есть? Грузовик. А что тут новый рыштунок нейкий зрабіць, так? Вось яны. Ладно, у гаражы новое паляпшэнне для машины. Я не магу яго кастамізировать, зразумеў. На бэкпэк у мяне новыя штукі таксама з'явіліся. О, я, можа быть, подвесить магу штосьці новое? Не магу. Ну і ладно. І знешні выгляд. Што мне тут ёсць? А, ну, зразумеў. Гэта самае... капюшончик для... каптурак. Добра, давайте, няхай пойдем на монорейцы. Калі у мяне Westford Node будзе некалькі дастаў, то ўсё добра. Альбо, чакайце-ка, блин, не тое. Не-не-не-не. Можна, калі ласка, не, назад. Назад. Что-нибудь ёсць туды? Вось гэта туды. І ўсё па сутнасці, так? Давайте заберем с собой. Так, где там монорейка? Фишка, VR-тренинг. Монорейка. Монорейку достави, привези мне, калі ласка, Westport Node. Загрузить груз. О, с приватного локера можно. Тут нормально так. В той же момент мне гэта ўсё не патрэбна. Машину загрузить. Ось я. У Westford Node. І мяне. І ўсё, і поехали. Я зараз, пакуль мы едем на монорейцы, я адойду на невеличкую хвилиночку. Зараз вернуся. Спокойненько докотимся. And the fears switching sides. I own $1 million worth of stock, but I still won't sleep at night. What is it that I've become? -61. Now the water level rises high in my cold paradise. Men sit in circles and talk numbers I never really liked. The way they think of life as some kind of gamble and watch the city drown. Where is it that I belong? Я вернулся, протягиваем ехать покуль на монорейце. Так. А яно не адзначана? Можа быць і адзначана. Я просто нават у першай частцы я ў асноўным дастаўляў усё самастойна. Прям усё абсалютна сам. Зноў жа, я гуляў у першай хвалі гульцоў, і грузаў, якія іншыя гульцы просто так пакідалі, было няшмат.
Вельмі мала. І звычайна я па сутнасці браў, гэта я быў чалавекам, які браў грузы іншых гульцоў і прывозіў у іншае месца. То бок я не давяраў іншым гульцам, таму што па сутнасці у мяне туды, куды яны спрабуюць даставіць, ну куды бы мне можна было бы груз заставіць, у мяне і так 5 зорак. Вось, я прям, ну, я вязу ім грузы куды-небудзь у незручнае месца і дастаўляю іх. Вось. Это зараз я магу панакідаць, і яны там вось назад, напрыклад, усё гэта. Таму што я не развіваю максімальныя адносіны там з тымі месцамі, якія наведаў толькі ў першы раз. А першы раз, калі я дэстрэнінг праходзіў, у першую частку я літаральна сустрэў новае месца, яно будзе на 5 хутчэй за ўсё, вельмі хутка. Ну то бок я буду рабіць усё, каб на 5 яго разагнаць. І буду браць усе грузы, якія будуць туды дастаўляцца на 5. Я ў першай частцы, я зараз не зусім до конца разумею вашу размову наконт трупаў. Я ў першай частцы нікога не забіў. Я нават не ведаю, што адбудзецца, калі кагосьці забіць. Адзіная дастаўка трупа была это сюжэтная ў пачатку. Ну там яшчэ адна дастаўка трупа будзе, але таксама сюжэтная па сутнасці. Альбо там дадатковы квест такі. Ось таму я нават не ведаю, пра што вы зараз размаўляеце. Так. Нормально мы так даставілі. І гэта хутчэй ўсё ж такі з грузамі гульцоў. Good evening. I say that you're still out working late into the night. Bringing up the order info now. Bringing this much in all by yourself is something only a skilled porter could do. It's like a dream come true, this showing up on our doorstep. We've written it off. Добре. Поліпшена батарейка. Please accept this data as an expression of our gratitude. We've upped the quantity of materials we keep on hand for you. Don't hesitate. А да старога, які на гары жыў, ты пасля таго, як на 5 прамацаваў, дастаўкі працягваў рабіць? Да старога, які на гары жыў, у таго, у каго жонкая праблема была, альбо які стары? Альбо стары, які не хацеў далучацца, ён на яшчэ ў пачатку другой лакацыі. Я вельмі дрэнна памятаю ўсяго. Я магу памыляцца. Ну, уже я, і па тыпу, тое, што я апісваю, гэта я першую палову другой мапы так рабіў. А потым я скончыў гара ў мяне, вось прям гара, яна ў мяне не поўнасцю дастаўленая там да 5. А у мяне адзін горад там не развіты быў до канца. Ну, вось такое. Забіваў. Які далучацца не хацеў. Па-мойму, ён на 5 мяне быў зроблены. Але нават і далей яшчэ не дастаўляў, я не памятаю. Мне падаецца, у мяне адзін праз выпадкова патанулі, калі грузавік разам з тэрарыстамі кіданула электрычную гранату. Яны ў ваду з'ехалі, падаецца, патоплі. Ого! Стары, які стары. Ну, насамрэч. Даставу Мазерхут і механіку. Гэта мы ўсё давяраем іншым гульцам. Няхай яны дастаўляюць. Your service in transporting this cargo is appreciated. The delivery will be assigned to another porter. Блин, мне так хочацца музыку падмацаваць на максімум. Але зараз мы дакладна, адзінае, што мы зараз будзем рабіць, мы зараз проста галоўны квест выканаем. Я ўжо пераканаў сябе. Мы бяром галоўны заказ. Sam, it's Tarman. This order calls for the delivery of some specialized medical equipment. West Fort Knott is the only place nearby with the facilities capable of fabricating it. О, ведаеце што, блин, ладно, распавядзе, і я адменю гэты заказ, я адпачну за сама. The risk of tar contamination is too great, which means you'll need to take it the overland route. It's a lot to lug all the way to East Fort Knott, but there we are. Hook them up to the network once you're there, and we'll move the ship to your position. А, мне патрэбна, каб яно было па вадзе дастаўляла, над вадою ўсё дастаўлялася. Мне па ХК спатрэбіцца і масток пабудаваць, каб праз раку праехаць. Тут яшчэ дадатковыя квесты нейкія, іх шмат.
Блін, нормально тут накопилося квестів, насамрэч, за весь час. Так, у першу чергу, адпачыць. Так, добре. Сам іди і у душ. А то виглядаєш як чорт. Просто гэтым старым задана адна сумная дэталь. Можа быць, яны расказвалі, там ёсць нейкія дадатковыя гісторыі. Вось гісторыя, напрыклад, пары, якому ты там дзяўчынку дастаўляў, па сутнасці, як адзін з галоўных квестаў, а потым, калі адносіны з імі развіваць, у не ўсё так добра, карацей, ідзе. Там трошкі некаторыя вось гэтыя сувязі, яны як бы атрымліваюцца больш сумнымі, чым калі б ты іх проста не кранаў. Вось, такое цікавае там ёсць. Але я не памятаю іх проста, гэта даўно было. All right, Sam. What do you say we head out and get to work? Треба було би трошки лу погушкать, але вже ладно. Я реально трошки на час виряджу. Подзатрымліваюся. Нам спатрэбіцца на мосток. Хто памятае, хто колькі на мост мне патрэбна ресурсаў, каб яго пабудаваць? Я бы загрузіў гэты грузавік і ўсё прывёз бы просто адразу. Так, калі бы я ўзяў ПХК зараз у рукі, а ў мяне яго няма. А можна гэта ўсё адправіць? А тут месца няма, каб захоўваць. Ё-маё. Што за месца такое? ПКК ёсць. Гума, металы, кераміка. Вось гэта ўсё мы пакінем тут. Я заберу адсюль рэчы пэўныя. У грузавіку ёсць якар, які не патрэбны. Вось гэта мы разбяром. Я сабе зраблю вазочак. Так, гэта мы перамясцім, не, гэта не перапрацоўваць. Гэта будзе ў ПКК, па сутнасці, адзін у нас. Мы парачку іх зробім яшчэ, ну, пару возьмем з сабой. Пару лесыцы яшчэ. Таму што мне нельга пагружаць груз у ваду. Блін. Хто памятае, колькі патрэбна ресурсаў на масток? Машына. Та блін, машына. Ось. Тут яшчэ груз на давер застаўся, гэта забіраем з сабой. Есть описание, где мосток? Не, нихера не мне. Альбо рампу увогуле зрабіць. Не, мосток. Колькі? 600 металла, 800 металла. Да, 1200 металла мне спатрэбіцца. Забираем с собой 1200 металла и протягиваем шлях свой. Забираем металлы. 1200, так. Так бок мне па сутнасці патрэбна вось якраз такі 3 такіх вялікіх кантэйнера. Яны адправяцца нам у машыну. Ёсць. І мы даверым тут. А я не магу даверыць гэты груз, які з сабой у мяне. Што там за груз такі, чаму я яго не магу даверыць? Ладно. Халера з ім. Бяром галоўны квест.
Наша дастава ідзе вось адсюль. Скрозь усё гэта на самы ўсходні край. Хутчэй за ўсё мне прыйдзецца будаваць тут масток дзе-небудзь. І я ўжо буду даязджаць з іншага боку. А тут нават, блин, тут ёсць невялічкая рака. А там я не змагу пабудаваць. Ну, спадзяюся, грузавік дастаткова высокі, каб ён проста перавёз мяне, правильно? Так, тады гэта не моя праблема. Я змагу на два дарозе праехаць увесь шлях. Зараз мы ім і займёмся. Прототипы, вось, у машыну гэта ўсё. Машына падрыхтаваная. Можа быць, яшчэ аўтаматычнае кіраванне на дарозе. Вось. Мне цікава паглядзець, што гэта такое. Отправляемся. Есть пакуса попросіць перакінуць бал на Broken Age, але пачуццёва нібыта гэта будзе крышка нахабством. Ну, я бы сказаў, дакладна не зараз. Я зараз гэтым займацца не буду, таму што я абмежаваны па часе. Ну, вось. Але можам гэта абмеркаваць потым. Так. Па-па-па-па-па-пам. Усё, поехали. 1200. Я ж паклаў гэта ў машыну, так? 1200 сваё. Так, яно ёсць. Ёсць дастава... А, гэта запыт дапамогі. Блин, я их не могу никому отдать. Ладно, едем. Мы поедем на машине, будем заезжать у месца по дорозе, але не ва ўсе, усяго ў пару. Мы заедем до даліны, у якую я даўно не наведваўся. Вось, калі там ёсць грузы, дарэчы, вось, магу я паглядзець так на мапе, што ці ёсць туды дастаўкі? Сюды ёсць дакладна, сюды ёсць дакладна. Так, усе іх ёсць. Як мінімум там зелёненькая зверху з'яўляецца, там атрымліваецца, што хутчэй за ўсё ёсць, правильно? А з гэтымі тое ж самае? Не, тут няма нічога. Тут нічога няма. Ладно. Заедем мы реально вось у гэтыя два месца, як мінімум, і паглядзім далей. Я літаральна по дарозе. Окей, нечекано. Вітаю, Мета Ігорій. Так, для тых, хто адсутнічаў у пятніцу, у рулетцы перамагла Might and Magic 9, і мы ў яе будзем гуляць у чацвер. Так, у нас зараз галоўны квест. Мы літаральна праедзем усю Аўстралію, пазаязджаем да сваіх знаёмых яшчэ па дарозе. Так, вось тут. Да першага знаёмага заедзем. Мы вельмі даўно тут не былі. Сэнс у тым, каб проста пад'ехаць, даставіць тое, што даставілі іншыя гульцы. То бок я іх паспытаў у іншых гульцоў дастаўку, а зараз сам пацверджу, што дастаўка скончана. Атрымаю іх сабе лайкі за гэта і паеду далей. У канцы мы дастаўкі, мы пабудавалі амаль усю дарогу скрозь Аўстралію. Адзіны там, дзе кавалка не хапае, мы масток даробім.
Да папугаў, на жаль, мне на мапе не паказвае, што да папугаў нешта ёсць, але я да папугаў адпраўляў шмат грузу. Я ведаю, што туды пасылак 5 я адправіў мінімум. Я паспытаў іншых гульцоў гэта зрабіць. All the things you could have brought us. Where did you even find this? Thank you, Sam. Now displaying your current Porter grade. We'll have more work for you. Till then. Order completed. Well done. Так, выезжаем далей на дорогу. Заедем у притулок для жывёл. У нас там таксама есть что подтвердить на доставку. Притулок павінен быць дзесьці па леваму боку. Вось там мы яго будзем праязджаць хутка. Галоўна не прапусціць. Мне падаецца, гэты масток вельмі відавочна нам падказвае, дзе нам трэба з'ехаць з дарогі. Ну, падаецца, гэта ён і ёсць. Так, я вам адбачыў. Гэта ён. Грузавік. Ты чаго? А, я ж паставіў гэта аўтакіраванне па дарозе. Дапамогу ў кіраванні машынай. Блін. І зараз за гэтага я з'ехаў не там, дзе жадаў. І закрас трошкі на каменьчыку. Ці даставіўся яму? Мне падаецца, занадта хутка. Ну, можа, нейкі гулец і хуценька і пад'ехаў і адразу даставіў, але мне падаецца, гэта малаверагодна. І мне атрымаецца атрымаць тут забраць гэтых хералей. Нормально. Мелкие, отчапитесь. Отчапитесь от моей машины. Божик, ну сколько их тут? А, не, хтосьці даставіў яму. Сапраўды, хтосьці з гульцоў ужо паспеў гэта зрабіць. Thanks for coming to visit us. Reviewing the order details. Wow, another wee animal for the reserve. Thank you. Цудоўна. Now displaying your current Porter grade. Ён дабег. Самастойна ў скрыні яшчэ. Thanks again for coming. Till next time. А гэта атрымліваецца, мне любых жывёлак патрэбна так упаковваць і даставляць, альбо толькі спецыяльных нейкіх вось схаваных там. Каала, які быў на дрэве.
Ладно, гэта я зараз вызначаць не буду дакладна. Едем на дарогу. А, любых, то бок, па сутнасці, любую мелкую жывёлку, якая нават по дарогу мне перабягае, так? Что? Дикая живелка была забита? Что? Не. Як? Что? Это яна? Ну я ж что? Откуль яна тут увогуле ўзялася? Аўтаматычная камера поехала. Я не хотел. Я шчыра не хотел. Вомбат? Ну, можа быць нешта падобнае, але ў цемры складана зразумець. Так, давайте-ка камеру і прыпынімся трошки. Паглядзець. У абсерваторыю мне варта пад'язджаць? Мне варта пад'ехаць у абсерваторыю. А чаму мне капялюшак стандартная? Я яго ў нейкі паўнамоў пераключыў на стандартны, я нават не заўважыў. Мне падавалася ў мяне гэты. Ну, зараз у любым выпадку пакінем пакуль стандартны, таму што у нас тыпу сюжэт, мы зараз насамрэч праходзім сюжэтную місію, якая па сутнасці проста далёкая дастава. Іх можна хаваць? Я падышоў, мне ніякай кнопкі ўзаемадзеяння не было. Может, таму што на дарозе? Ну, можа быць. А, калі націскаю падкарэнне, то яно прорываецца ўсё. Ладно. Так, сюда старые заказы отправляются. Мы тэоретычна праз руднік можам скарот зрабіць. Мы як бы поедем не по дарозе, але там пад пытаннем, ці яно рэальна будзе хутчэй ці не.
Мне падаецца, хутчэй будзе, ўсё ж такі мы гару цэлую скарачаем. I certainly wasn't expecting this. What a pleasant surprise you've brought. Ну, тут не только шмат важных лайкаў мы зарабілі. Now displaying your current quarter grade. Never be too careful when traveling at night. You'll be in my thoughts. Order completed. Well done. There was a time when I was shattered, but every Так. Ну, давайте праз верх. Мы реально, мне падаецца, мы праз гару, праз руднік мы скарот тут зробім, неблагі такія. Это павінна хутчэй атрымацца. А мне ж падаецца, у жывёл няма іх гэтых самых BT. То бок, па сутнасці, ну, выміранне, Death Stranding, ён выхад смерці, але ён для людзей. Ці не? Мне просто падавалася реально, што жывёлкі як бы ў бяспецы. Это людям кабзда. Да, ну давай, куда ты едешь? А ты можешь забрать груз, Кадиланска? Ох, блин. Давай, сам вылазь. Мы заберем самостойно. Так, па сутнасці, гэта збіты вомбот, ну, у гэтай логіцы, гэты вомбот нармальна, што ён застаўся на дарозе непахаваным. І без крэмацыі. Нікда не прыйдуць да мяне ў сне. Вы бачылі, наколькі гэта было невідавочна? Я не бачыў ніякай там жывёлкі. Ведаеце, што яшчэ трошкі напружвае? На дарозе мяне пужаюць, я шмат разоў спыняўся, каб не здавіць жывёлку, таму што я бачу, падумаў, што сімбалі, якія на дарозе распіганыя, просто... Ну, я зараз буду ехаць, выйду на дарогу і патлумачу. Вось. Сімбалі, якія тыпу на дарозе раскіданыя, што яны з'яўляюцца гэтым самым жывёлкай. І што мне жывёлка падсвечана. Насамрэч не, там ніякай жывёлкі няма. Это просто символь на дороге. А, там сенс на месте забитой живелки является килограммом могилки. Ага. Ну, кайфово. Мне пачынае падабацца рампа, прям... Это вельмі лёгкі спосаб спусціцца з вяршыні, галоўна ведаць, куды яна накіравана. На абы якую не скакаць. А про сімвалы жывёл таксама пастаянна сканю, каб адрозніваць на дарозе, бо часта бегаюць там. Вось гэта абсурдна. Ну, то бок, там, па сутнасці, сімвалік гэта на дарозе, які проста блакітнікі такія. Гэта можа быць падсвечаны сімваль рухаючыйся жывёлкі, таму што дзякуючы майму аўтаматычнаму сканеру руху. Оп, нават трэця зорачка. Дзякую табе за зброю, вялікі. Машинган піца-шеф нам даў. Зачем не подозрон начал? Рампы оказались недооцененными, их можно было бы неблага выкарыстоўваць. Я не упомню, у першай частцы яны запаволіваюць наше падзенне, калі іх ляціш. По-моему, не.
По-моему, яны просто рамку. Что это такое? This contains secret knowledge of another technique of mine, the Pizza Whirlwind Kick. It allows one to defeat multiple enemies in quick succession. Very useful if you happen to be outnumbered. See for yourself in VR training. Мне нечто яго удары гэта я... This, the machine gun, is just something that was collecting dust in storage. I am not skilled with such weapons, but I think you will have no difficulty wielding it. Do come and visit me again. Ты подазроны, капец. Баявы піца-шеф. Карацей, яго гэтая схема машынгана просто завалялася, а вось тэхніку ён мне даў новы удар, які я не вельмі разумею, як іх рабіць. Зараз шчыра не буду разбірацца, таму што няма часу. Але можа варта VR-трэнінг прайсці выключна для гэтых удараў. Яго, таму што там нейкія супер піца до тэхніка баявая. Можа варта вы яе ведаць. Усе, хто звязаны з піцай, подозроны. Я звязаны з піцай, я люблю есці піцу. Я подозроны. Я тут зноў праеду, няхай актывуецца гэтая міна. Не актывавалася, вы паглядзіце. Вяртаемся на дарогу. Блін, я прям затрымаўся сёння. У любом выпадку я скончу доставу, таму што мне тут засталося ўсяго нічога. Уже не буду нікуды заязджаць увогуле, таму што я па сутнасці заехаў куды хацеў. О, бачыце блакітныя вось гэтыя значкі, я зараз толькі што праехаў. І вось наступныя. І вось далей. Яны вельмі рэгулярна, але калі там будзе пераходзіць жывёлка, вось літаральна гэтым значку, я ж не адрозню, ну, тут розніцы ніякай не будзе. Любишь есть пиццу, может и Питер? Может быть, я черепашка-ниндзя? Что? Это что зараз было? Упс. Чел, ти у порядку? Пеко. Бывай. Я яго не хацеў збіваць. Вы бачылі. Блин. Я збіў чалавека. Я глядзеў, пераключыў рэжым тыпу аўтаматычнага кіравання і паставіў камеру па тыпу крутую аўтакамеру. Вось, і ехаў проста сабе як ехаў. І ў выніку збіў чалавекам. Я ж просто спрабую яшчэ і чатку пад гэты час чытаць. Гэта ідэальны момант, калі я магу чатку пачытаць без неабходнасці штосьці кантраляваць. А я тут людзей жывёлак збіваю. Так.
Хто я з Шарапашак? Я Донателло. 100%. Чаго яны швануцца па аўтамабільнай дарозе? Гэта вельмі вялікае пытанне. Таму што я разумею яшчэ жывёлка, ну, не разумеючая. А гэта і да чаго? Збіў цела такі, мне цяжэй. Класіка. Ён гэта... Ён нарываўся, вы бачылі, які ён агрэсіўны там быў? Мне патрэбна перабрацца на іншы бок ракі, там горад, у які я адпраўляюся. Але мне нельга паглыбляць груз у ваду, і я бы, у прынцыпе, так-то зладзіў бы масток. Чому бы не, правильно? Ён быў напужаны. Ён быў агрэсіўна напужаны. Блин, там уже нехта мост пабудаваў. Просто что я просто так ресурсы вязу? Давайте я побудую сабе мосток. Альбо где там будзе? Ну в любом выпадку. Так, давайте тут мосток просто бахнем. Неяк зручней для машыны, каб было пад'язджаць. Вось адсюль можа. Не, вось літаральна тут прыйдзецца будаваць. Мосток. Заўважана глыбокая вода. Вось так. Правильно? Нормально павінна быць. Будуем. Вось що, гэта будзем нашим мостом. Зараз я на машыне пад'еду, у мяне там дастаткова павінна быць метала для таго, каб яго дабудаваць. Угу. Мост добудовується. Судовно, поехали. Оу, тут BT. Добра, я зразумеў. Я змагу просто аб'ехаць гэтае месца. Ну, падаецца, магу. Так, падаецца, ўсё. Насамрэч, я на самы край толькі зачапіўся. Мне заставу патрэбна вось тут зрабіць. Добра з домом працаваць. Гэта цуд увогуле. Люблю. Я скажу, што дзякуй пандэміі гэта зараз нармальна. Ну, добра, што працы не вельмі шмат. Я, ўсё зрабіў, што вельмі... Самае крутое, самае неабходнае я на папярэдні тыдні нарабіў. Так што я, у прынцыпе, то, што згублю гадзінку, гэта не крытычна. Таму што я магу яе нагнаць сёння жа. Ну, не сёння, хутчэй за ўсё не, але ў іншы дзень. Які цікавы горад, а?
Вось он наша дастава праз усю Аўстралію. Горад на ўсходнім узбярэжжы. I appreciate you coming all this way. You're a lifesaver. I'm not just saying that either. I mean it. Seriously, we owe you. Right. Let's get this cargo processed ASAP. На выхадзе будзе бойка. Нам нічога такога не абяцалі, і пакуль гэтым не пахне, але нават калі да бойкі справа будзе ісці, хоць штосьці нам намекнуць, што нам патрэбна зброя, я насамрэч буду выходзіць у любым выпадку. Ну, гэта лепей працягнем заўтра. So grateful for your support. Put us online with your Cupid. We're ready. Ёсць, далучаем. Ужо час, я ведаю, трэба скончваць ужо даўно. Я вельмі засядзеўся. Але я віншую, мы спалучылі, па сутнасці, две самыя далёкія кропкі. Ну, амаль самыя далёкія. Можна яшчэ далей, там, на поўдні, я бачу, туды можна заехаць. Але глобальна так, гэта вельмі вялікі прагрэс. Мы вельмі шмат чаго зрабілі за апошнія пару стрымоў. І гэта лакацыя дадана да сувязі. І новы бока-скелетон. Што гэта такое? Вось гэта якраз такі мне, які можа быць самым цікавым. Ён якраз такі больш для пераноскі. Ён пераносіць шмат, і ён якраз такі для пераноскі грузаў. 120 дадатковых кілаграмаў нават на першым узроўні. Збілі вамбата? Якога вамбата? Нічога нікога мы не збівалі. Так, добренько. Цудоўна зараз нам гэта яшчэ чалавек прагаворыць. О, што там? О, акуляры, так? Акуляры. Дарэчы, можа быць, гэта я нават апрануў. Those beauties are pretty hard to come by these days. And I just know they'll look great on you. Oh, in addition to that, I've shared the data for a Boca skeleton. It's a piece of equipment specially tailored to porter work, allowing you to carry lots of cargo. Ну, ось якраз таки майго стилю, экзоскелет, які дазваляе шмат пераносіць і утрымліваць баланс. No match for this baby. It's bound to make your next runs much easier. And it'll help you expand the network too. You know, before you came along, we lost a lot of people to chiralium exposure. For a while there, it felt like we were counting the days until the inevitable void out. But it seems like we'll be able to avoid that terrible fate after all. We won't fall victim to the same tragedy that befell North Fort Knott. Our facility here at F4 isn't just a network connection point. It's also a key distribution hub for the eastern part. Ну, ўсё яшчэ сидзім. Так, вельмі затрымались. Але зараз будем ужо скончваць. Ось. Ён літаральна доскончвае, і я буду сама адпраўляць на пачынак. No need to worry though. You've guaranteed we'll be around for a good while yet. Rest assured that
we will keep working to improve our skeleton tech. We'll be continuing our research into road development as well. All to bring this into the fold. Пытанне яшчэ. Развіццё дарог. As a major distribution hub, we conduct research and development into all manner of delivery-related technologies. The Boca skeleton is one such product of our work. And lately, we've been thinking of ways to create next-generation roads. Something allowing for faster and safer delivery. Про що він каже? Він каже про нові дизайни дорог. Я зацікавлений. Since you brought us onto the chiral network, we've started gathering all kinds of useful data on the subject. But we're gonna need more before we're finished, I think. We'd be grateful if you could help us out on that front. Thanks for everything, Sam. Я прям к ней космічна затримався, я вам скажу. Я думав, що я займе, ну, максимум 20-30 хвилин, гэта я доставав. I've always admired the Boca. They're traditional porters that used to work in the Japanese. Я гляджу, у нас зараз нікого больш няма, таму я хутчэй за ўсё буду вас просто пакідаць, ён яшчэ скончыць, і я сама, можа, прям літаральна каля тэрмінала і пакіну, і заўтра працягнем з гэтага жа месца. When I came out here with APAC's first expedition, I heard some interesting stories about a local prepper as we were traveling through Mexico. Ёсць адзін чалавек? Was apparently the genuine А хто он? a real working Boca. You could always head back to Mexico and try to track him down if you're interested. We actually developed the Boca skeleton while referencing stories. О, у мяне таксама ёсць хто, толькі на Ютубе. You might say it's a skeleton Новы чалавек, я яго толькі недавно знайшоў. porters like yourself. Усе на месцы, так. Літаральна знайшоў гэтыя выходныя. Давайте я вас да яго перадам. Гэта ён на Ютубе, таму я вас адпраўлю на Ютуб, просто спасылачку спакіну. Ну вось, Барыс ўжо закінуў. Можете зайсці да яго. Гуляе у Сілксонг. У яго зусім мала людзей. Я думаю, ён будзе шчаслівы вас пабачыць. Вы можете да яго заскочыць. Ён гуляе, ну, я ўжо сказаў, ён гуляе у Сілксонг. Our equipment still isn't as good На as твічы таксама, а і ў мяне няма яго твіча. we hope it'll be of use to you. На твіч мне было бы зручней. Ёсць яго твіч? А дзе твіч яго? Пачакай, ты закінуў мне яго твіч, ён просто зараз... Ён і туды стрыміць. Цудоўна, давайте я далучуся да яго. Зараз тады да яго адпраўлю вас. Добранька. Я выбачаюся, я падумаў, што гэта спасылка на YouTube. Я не пабачыў адсюль. У мяне яго толькі YouTube ёсць. Я не знайшоў яго твіча, таму што ў яго спасылак няма. Добранька, я нават... я нават скончыць размову не буду. Бо ўжо бегчы патрэбна ўжо час. Вось. Добранька, дзякую вам усім. Да што ж такое, што яны ўсё размаўляюць? More than 50% of the Australian Дослухай мне давайте. And it was you who made this possible. On behalf of the company, allow me to extend my sincere Дзякую, мужик, мне працаваць патрэбна ісці. Прям вельмі патрэбна. the difficulties we face will only continue to increase as we press on. Мне ж прыйдзецца гэта потым адпрацоўваць потым. Rise to the challenge. Of this I have no doubt Давай, whatsoever. мужик, Probability of creating a new plate gate rises with each expansion. мужик, отпусти мяне. What you must to make it happen. Да што вы? It's happened again. A disruption in the tar current. Добра, We won't be дрэнна, able to head your way just yet. добра, дрэнна. Што яшчэ? Усё? Усе? This could be the result of that nirvana phenomenon, right? Пака, давайте, адпачываць, усё. Прям тут прыляжем. О, браматрус. Яшчэ моцна адбыўся. Вось, усё, тут. Добра. Сам няхай адпачывае прям тут. Я вас адпраўляю. Пабачымся з вами заўтра, будзем працягваць далей. У суботу нагадваю, што ў нас будзе калаба. Зараз я вас адпраўлю да ўсе на месцы. Новенькі чалавек у нас дадаўся і паляцелі да яго. Пабачымся заўтра. Добрага вам дня.
okay.